Так, зараз будем запускаться еще раз. Пум-пум-пум. Ёсць. Вітаю ўсіх. Сёння мы, вітаю Вячеславович, дзякуй вялікі за біцца, дзякуй вялікі. Сёння гуляем у прынца Персіі, самага першага прынца Персіі, які толькі быў. Так, мне патрэбна для сябе трошкі цішэй зрабіць, бо голосная гульня, капец. Для вас я ўжо зацішыў, але для мяне прям вельмі голосная. Дык вось, гуляем у самага першага прынца Персіі, які яшчэ расказвае гісторыю, да што мяне быццам бы яшчэ, а я зараз шакалю, мне падаецца, па гуку. Дайце яшчэ налады патрэбна зрабіць. Так, дзе там мой гук? Зараз усё наладжваю. Так, завышана, прям завышана. Тест. Шакаліць усё яшчэ, крыху цішэй, вось так. Вось так прыкладна, гэта вось мой максімум. Дык вось. Можна вось так нават зрабіць. Сёння займаемся тым, што гуляем у прынца Персію. У прынца Персіі гэта гульня увогуле 89-го года, якая па сутнасці мае супер кароткую, мы зараз прям завязку нам паказваюць. Злосны Джафар справа схапіў, закрыў у сваім пакоі прынцэсу, якую нам, як яе каханаму, трэба выратаваць. Тут нават на экране ўсё напісана. Але справа ў тым, што мы ўжо як прынц, ну, мы насамрэч яшчэ не прынц, мы проста каханыя прынцэсы. Вось, нас кінулі ў вязню, і мы адтуль спрабуем выбрацца. У нас ёсць толькі гадзіна, каб выратаваць прынцэсу, інакш Джафар яе заб'е. Вось такая вось прыкладна гісторыя, і прям максімальна такая, як бы, простенькая завязка, але гэта адна з такіх прям легендарных гулень, якая уражвала на той час просто капец, як асабіста анімацыі галоўнага героя. Я гуляў яе пад DOS на ПК, і справа ў тым, што яна мяне яшчэ была і чорна-белая, што ў прынцыпе не перашкаджала ніяк ёй. Вось. Адзінае, што яна мяне люта тармазіла падчас боек, і я ў выніку не адолеў, таму што любая сустрэча з ворагам гэта была амаль смерць гарантаваная. Вітаю, Рэгана. Яшчэ раз дзякуй за біцца, Вячеславович. Вітаю, Ольвін. Аладдін. Ну, амаль Аладдін. Толькі не. Так, першая камп'ютарная гульня. Я памятаю гэтую музыку. Яна кайфовая, я не ведаю. Мне вельмі падабалася гульня, але калі я зразумеў, што я не магу адолець гэта самае, ну, проста ворагаў, мне прям не атрымліваецца. У лепшым выпадку я перамагаў аднаго ворага. А потым, калі сустракаўся наступны, там 2 абавязковых ёсць, дакладна я ведаю, і ўсё, і каб знана гэтым. Як я на ЧБ адрозніваў збаночкі? А я не памятаю пра збанкі нічога увогуле. Яны можа быць, не адрозніваў. Не трэба забіцца, трэба прайсці. Ага, дакладна. Блін, я не тое зрабіў. Добра, толькі я запушчу, націсну любую кнопку, у нас адразу пачнецца гульня, я зараз вадзічку п'ю. Я просто не жадаю запускаць таймер, нагадваю, у нас 1 гадзіна толькі прайсці. То бок, калі мы паміраем, нічога дрэннага, мы просто вяртаемся назад на, по-моему, там, адматваецца да бліжэйшай там нейкай лакацыі, так? Я не памятаю гэтага канцэпту, дарэчы, я струмы ледзь выбіраўся, таму я дэталі тут уже буду плаваць. Я просто ведаю, што ў нас ёсць таймер на гадзіну, і гульню можна прайсці за гадзіну, на гэта яна і разлічана. У гэтай версіі ёсць хітрык. Ага. А што за хітрык? Калі што, з захаваннямі да пачатку ўзроўня. Ага. Цікава. Сейвскаміць можна. А сейвскаміць мы не будзем. Тыпу, як ёсць. Яшчэ цяжэй гугульні, давайце. Гэта я прям зацішыў яе. Просто ў яе ў самой унутры няма наладу гуку.
Я зараз ось так зроблю. Я думаю, зараз повинно бути нормально, тому що коли я на самому високому своїм, яна прям голосна. Едете ще зробити самою гульню нельга, тому я OBS-ом вам затишаю, а у мене яна все ще голосная, прям голосная. Она меня перебиває прям жорстко. Добре. Поехали. Поехали. Это ми. Зараз розібратися з керуванням. До речі, неблаго було би. Так. Я зараз просто вучу кнопочки. Так. Ну ладно. Я поки знайшов тільки саме базове, типу, ліво-право, вверх-вниз. Більше нічого не веду. Там нічого нема, так? Я вже по звичках, коротей, сучасну гулінь. Я пам'ятаю Аладдіна. Так, напереді є платформа. А як скакати? Ау, пошкодили ножку. Так, а мені потрібно, мені важно, як скакати. На що? На що скакати у гэтай гульні? О, там ворог. Мені потрібні налади гэтага самого. Так, геймплей. Чи ты как-то все отключено, а кнопки? Так, розныя фіксы, гэта не тое. Контроллер нават ловіць. Не, я не буду я не жадаю на контроллеры. Я жадаю ось як я гуляў тады. Мне просто цікава. Так. А якія кнопкі-то? Можна чапляцца за край платформы, трэба нешта утрымліваць. Не, ну за край платформы там чапляецца нормально. Просто што ёсць скокі. Блин, а можна кіраванне дзесьці? Для вось просто набор кнопак. Не пробел, ну, на пробел нічога не скочыцца. То бок у мяне ёсць. Там просто ёсць скок наперад, типу. А, не, гэта просто ўверх. Добра. Не, можа быць усё ў парадку. Можа быць просто ўверх патрэбна ціскаць, калі бежыш і ўсё. Дэша няма, ну падаецца не. Ось зараз я не скокнуў. Ну добра, ладно. Будем зараз разбірацца, карацей. Я памятаю Аладдіна на 8-бітнай прыстаўцы. Гэта амаль адна гульня, дзе быў аналаг захавання гульні. Я памятаю, у мяне быў Аладдін. Я гуляў яго. У меня был Король Лев, у меня был Аладдин на Сеге. Почекай, у тебя на 8-битце. У меня уже яна была 16-битка. Sega Genesis. Альбо Sega Mega Drive. У кого як. У меня якраз таки. Блин, а чому не скотчу? Так, ладно. Можно так. Не отрымліваецца. Зараз без скока могу зачапіцца. А яно ніяк ні халяр не працавала. Я зараз жадаю паспрабаваць. Яшчэ раз. Я просто тренируюся, чат, каб вы разумелі. Я націскаў. Я не разумею, чаму не спрацоўвае. Гэта трэці раз. Вітаю, Оч Патейта. Я не разумею, чаму не працуе, таму што вось зараз. Можа быць, яму патрэбна прям разагнацца? Я просто знайшоў толькі 4 кнопкі ўлево, ўправо, ўверх, уніз. Вось гэта 4 мае кнопкі, якія ёсць. Я мне цікава, ці ёсць яшчэ. Я таго караля льва, карацей, калі дзіцёнкам быў, я таго караля льва спідраніў. О, я павінен просто прям вельмі рана. Оп. Я такого короля льва прям, можно сказать, спидраню. Я тогда еще не ведал, что такое спидраны, але по сути спидранил. Ага, яно таймера нема, так? Я натиснул. Натискать неяк потрібно прям вельмі рано.
Ось, Кароль Лео мне карацей супер падабаўся. Ён лічыўся, дарэчы, ну, наконт Кароля Лева, то, што ты яго не прайшоў, гэта нармальна, таму што я потым даведаўся, што ён лічыўся, тыпу, супер складаным. То бок агульна ён быў прям хардкорнай гульнёй. Ось, там нічога дзіўнага, што ў цябе не атрымалася. Я вельмі ганаруся тым, што мне атрымалася. Таму што я не ведаю, мне тады ніхто не сказаў, што мне было проста шмат часу, вось і ўсё. Я сядзеў і далей гуляў. Яшчэ шукай павольную хаду і скок. Ну вось павольная хада, я не ведаю, ну тыпу, толькі вось яна моя павольная хада. Я вось. Ну, я націскаю, калі выраз мяне. Так. Я так разумею, першую гадзіну будзем разбірацца з кіраваннем. Чат. Вы думалі, шлях болю складаны? Не, вось гэта складана. Скотча ён, дарэчы, вельмі файна. Ну, тыпу, калі ўжо атрымліваецца, там ты просто пролетаеш з запасам. Тут пакуль анімацыя раскачыгарыцца, трэба загадзя накіроўваць гульні ліст таго, што збіраешся рабіць. Так, ёсць такое. Ёсць такое. Адчуваецца вельмі. Атрымалася, чат, мы прайшлі трэці экран. А далей я не ведаю, што далей будзе. Так. Я не ведаю, што там унізе, мы працягваем сюды. Оп. О, там меч унізе. Так, меч я памятаю. Меч абавязковая штука. Ну, глядзіце, я тут зараз навучуся, буду валіць увогуле. Дай мне меч. Мой меч. А можна мне меч? Кая ласка. Прынц? Не-не-не-не-не. Пробел, дарэчы, таймер показывае. Так, я буду перебирать зараз усе клавіші на клавіатуры. Так. Enter. Альбо Enter, альбо Shift. Зараз был. Взаимодейничать. Так, добра. А як достать яго? Так, зараз усе кнопочки пераспрабаваць. Я чат, я заняты кнопочками. Так. Не, гэта вяртаю меню. Блин, а хоць якая... Таймер да чаго? До конца гульні. У нас ёсць толькі гадзіна, каб прайсці гульню, інакш прынцэсу заб'юць. Наша сюжэтка такая, нам трэба выратаваць прынцэсу ад злоснага Джафара за гадзіну. Вось, калі мы паміраем, гэта нас рэсеціць проста ў падзямелле зноў. То бок мы просто, ну, на пачатак узроўня. Але калі мы прайграем, ну, калі час выйдзе, то мы прайгралі. Так. Чаму? Ау. Это была дрэнная ідэя. Чаму мне такое адчуванне, што наверх можна залезть? Давайте-ка я зараз паспрабую. Оп. Люцик, что такое? Реально можно залезть. Только я туда не заскочу, чат. А як мне туды трапіць? Гэта мне можа быць праз платформу тую можна. Давайте-ка. А давайте я з гэтага боку паспрабую наадварот злезці. Джафар карацей ад прынцэсы патрабуе таго, каб яна ажанілася на ім. Калі яна не пагадзіцца, то ён яе заб'е. Вось такі вось расклад. Так што у нас ёсць толькі гадзіннае ратаванне. Упс, чат. Вось і канец прынца Персіі. Паехалі па новай.
А мне цікаво, як дабрацца да тых гэтых самых, да той баначкі са здароўем. Трэба уважыва, можа быць, дзесьці яшчэ можна залазіць. Таму што мне падаецца, там сакрэтачка. Цудоўны жаніх. Ну, а чаму рэнны? Такі вельмі сярэднявечны. Так. Оп. Ну, нормально, ўсё добра атрымліваецца, вы хваляваліся. Так, наверсе я не бачу нічога такога. А на першым экране, пэўна, можна нагу не ламаць, а я не ведаю як. Ну, типу, наш шлях болю, таму мы ламаем нагу. Вось тут мне цікава. Так, гэта... Оп. Я не ведаю, як павольна хадзіць. Мне патрэбна навучыцца павольна хадзіць, мне патрэбна кнопачка. Так, это shift была. Шифтом чапляцца, shift плюс лева-права, асцярожны крок. А, вось ён. Ага. А шифтом чапляцца гэта... А, у сэнсе, калі ляціш, так? Давай-ка паэксперыментуем. Ну ладно, гэта не атрымалася. Так, зараз паспрабуем залезці. Так, там наверх не заскокваецца. Вось зараз улева, асцярожны крок. І я упаў. Добра, карацей, shift моя асноўная кнопка, так? Я зразумеў. Ну, вось тут бы знайсці, як сабе лыч не разбіць. Ой, ой, разогнаўся, нешта разогнаўся. Заспідраніў. Так. Ту-туру. Ну добре, чат, мы уже 10 хвилин гуляем. Принцесса Амаль выратована. Ладно. Амаль атрымалася. А, так, ладно, тут это не той экран. Я нешта таки не чакаў пабачыць тое, што зараз побачыў. Так. Ёсць. Гэта мы зрабілі. Так, один крок наперад. Ау! Прынц, жыві. У нас одно здароўе засталося. Так. Другая нога. Ну, вось трэба асцярожна, а то ну, ногі у нас не бясконцыя. Так, тут, я так разумею, мне патрэбна пераскочыць. Там ужо ў канцы бойка будзе яшчэ. Ляснуцца можна. Там няма ніякай сакрэтачкі? Дзіўна, дзіўна. Я бы чакаў, што... А што мне тады тут рабіць, навошта? Так. Усё прыйшлі. Ну, гэта тупік, так? То бок я знайшоў нейкую лухту. Ну, у мяне ёсць ідэя, куды яшчэ пайсці, там ёсць варыянт. Блін, скокнуць не атрымліваецца. Мне проста цікава, ці можна... Там можа быць сакрэтачка, якая ёсць, калі з разбегу скокнуць. Я, конечно, не ўпэўнены. Я думаю, што гэта гульня занадта старая для гэтых больш сучасных сакрэтачак.
Так, ну там хутчэй за ўсё тупик. Ладно. Ідзем у іншы бок. Оп. Пераскок. У нас проста ёсць варыянты яшчэ. Гэта не ўсё. Так. Альбо няма варыянтаў, пачакайце-ка. Так, асцярожны крок. Оп. Вось так, разгарнуліся. Оп. Скок, залезлі, бачыце? А вы хваляваліся. Оп. І вось сюды проста пойдзем. І гэта шлях назад. Так. Скок жа ў мяне не атрымаецца. А, і вось тут патрэбна было зачапіцца. Сапраўды ёсць сакрэтачкі прыблізна такога кшталту. Зразумеў. Вось эту штуку бы. Зразумець бы, як не разбівацца. Можа быць, там патрэбна проста трыгернуць яе, а потым, ну, асцярожна упасці, як бы. Штосьці такое. Так. Так. Там людзька чуйны на фоне. Такі ўжо кот. Ёсць. Оп. Ай-яй-яй. Так, прынц, не упадзі. Асцярожна. Вось. Зараз мы не згубілі лішняе здароўе. А, там можна прям павіснуць. Круто. Карацей, можна розныя штукі рабіць. Ёсць меч. Ну, ён як бы спіць, але ён абыдзе спіць. То бок, ён проста ў камеру не трапляе. Я шчыра скажу, я яшчэ касячу. Я мог бы часцей запускаць. Я ж націснуў. Я націскаў shift. Альбо мне яго патрэбна націскаць яшчэ вельмі рана. Дарэчы, ось асноўная праблема, якая была на MS-DOS, тое, што, па сутнасці, гульня не адгукалася на вашы дзені амаль ніяк. То бок, ой, блин, яна зараз не вельмі такая, тыпу, адчуллівая. Але на MS-DOS там стратэгія была, ну, то бок, пакрокавая. Літаральна вы павінны былі вельмі рана. То бок, гэта я яшчэ камфортна гуляю ў параўнанні з тым, як было на MS-DOS. У мяне быў даволі слабы камп'ютар. Вось, і некаторыя гульні, нават якія, падавалася бы, нічога такога не павінна быць, яна ім цягнуў ледзь-ледзь. Ау. Прызямліліся. Ау. Я ўсё спрабую пачатку не губляць адно здароўе. Пакуль, як вы бачыце, ні разу не атрымалася. Так. Оп. Прынц, не бягі так далёка. Не бягі. Ёсць. Пабягаем далей. Ёсць. Так, разгарнуліся. Не атрымалася. Павольны крок улева. Разгарнуліся. Уніз. Уніз. Атрымалася. Мы ўнізе. Забіраем меч. Тан-та-да-дан. Так, далей па кроках асцярожна. О! Залезлі. Тут можна прабегчыся да ўпора. Зараз мы тут гэта заспідранім усё. І я націскаў.
Тут я ж націснув, будь чуть значно частей, чим у гэтым самым, у Hollow Knight. Потому что я тут правда натиснув. О, вось так, вось. Калі асцярожна, то ўсё нармальна атрымліваецца. Можна не губляць здароўе ў пачатку. Клятыя кнопачкі. Ну вось, яно праўда, яно ж, тыпу... Яно ж праўда націснуў. Затрымачка тут такая. Божук на вожук просто, насамрэч. То бок, калі у Hollow Knight ты змагаешься за гэта самае, час ад часу за тое, што ты як бы націскаеш, але залічыла адно на мікрадолю там раней, то тут патрэбна, каб вы разумелі, я націснуў кнопку гэтага самага скока, вось калі справа глядзець, калі я скакаў. Я націснуў кнопку, калі я не дайшоў да калоны. Вось тады я націснуў кнопку, то бок я вось на той шэрай задняй калоне, я пачаў націскаць кнопку ўверх, і толькі тады я скокнуў з края платформы. Каб вы разумелі, то бок там запас добрая секунда паўтары. Ну, тыпу, ёсць. Так. Асцярожны крок. Я не жадаю сабе там здароўе губляць. Я не думаю, што я здароўе згублю з такой высоты, але халера яго ведае. Я ўжо ні ў чым не упэўнены. Сёння у нас реально нейкі прям насычаны тыдзень платформераў, толькі платформеры. А я не ведаю, я націскаю, я не бачу іншага варыянта. Гэта трэці раз я гэта раблю, і трэці раз ужо гэта адбываецца. То бок я ведаю, што на shift зараз зачапіцца у палёце. Ай, блін, пашкодзіў нагу. Па сутнасці, я вось на гэтай калоны арыентуюся зараз для скокаў, то бок я націскаю да калоны. То бок моя мэта просто націснуць да калоны, і тады нармальна. Ну, давай. 40 хвілін засталося, чат. А потым гейм-овер. Там провал униз. Не, давайте за мячом сходим. А потом будем разбираться. В принципе, тут можно просто падать, так? Так, можно падать. Давайте худшее будет. Меч собрали, побегли назад. Я натиснуў shift яшчэ да таго, як скокнуў, каб вы разумелі. Я нават не скакаў, я заціскаў shift і потым скакаў. Тут яшчэ ўзроўні будуць. Мне пакуль пытанне, як мне даскочыць там, таму што, па сутнасці, я націскаю свой гэты shift для таго, каб зачапіцца, але я не чапляюся. І я не ведаю, я 4 разы ўжо помер. Ну, давай. Я настолькі упэўнены, што я націснуў shift, таму што я націснуў shift да таго, як пачаць скакаць у папярэдні раз. Альбо мне патрэбна своечасова націснуць shift. Ніхто не ведае, як гэта працуе. Вітаю, Юджин. Вітаночки. Так, давай-ка, пакрысе. Оп. А чому ми зараз уже і меч не берем? Ось. Так, меч узяти. Ну, пау справи зроблено. Блін, упав. Пау справи зроблено, меч узяти.
Правильно? Это ж уже полову гульні, так? Колькі ўсяго ўзроўняў у гульні? Так. Ну, калі гэта не іншая кнопка... Ну, давайте паспрабую просто ў апошні момант. Типу, я націснуў апошні момант, і гэта таксама не працуе. Ні заранее, ні апошні момант не працуе. Я просто не ведаю, калі мне патрэбна гэта рабіць. Каб мне было месца, дзе бяспечна патрэніраваць гэта, ну, каб зразумець, як оно працуе. Ау. Я зараз пайду гайд у інтэрнэце глядзець, карацей, як чапляцца за край платформы. Ну, калі скочыш. Зараз апошняя спроба ад мяне, і там паглядзім. Меч узяў, асталось толькі забіць Джафара. А, дарэчы, ну, у канцы ты Джафарам, атрымліваецца, б'еш? Я ж не ведаю, ну, типу... Альбо ты просто приходишь такие, принцесса, витаю, и забираешь мечом, меч свой показываешь крутый и сбегаешь оттуда. Так, апошняя, я затискаю усе кнопки, якія ёсць. І они не працуе. Я зараз іду, карацей, у інтэрнэт. Принц Персии, 98 год. Принц of Persia, 1989. Controls. Ось, давайте. Controls ПК. Так. Shift лево-право, гэта так. Зачапіцца. Ага, не. Іншых кнопак-то і няма. Ну, па сутнасці няма. О, скрозь шипы можна ісці павольным крокам, каб вы разумелі. Павольны крок дазваляе скрозь шипы хадзіць. Look at my sword. My sword is amazing. Добрая думка. Домкая добрая. А чаму гадзіна на праходжанне? Таму што гульня літаральна патрабуе ад нас... У нас таймер 36 хвілін засталося, каб прайсці гульню. Потом мой комп'ютер выбухае, і гульня выдаляецца. Не, насамрэч, просто, типу, пачынаеш усё па новай. Неважна, да якога ўзроўня ты дабраўся. Калі я дабяруся да другога ўзроўня, мне падаецца, гэта ўжо дасягненне будзе. Я, дарэчы, памятаю, што малым я даходзіў да другога ўзроўня, але мне на гэта гадзіна была патрэбна. І зноў жа, я пакутаваў, мне было складаней, чым зараз. Ну, типу, мне прям зараз проста у параўнанні з тым, як я памятаю гэта. Яна літаральна была па крокавай гульнёй, таму што проста не цягнула на маім кампе. Давайте, мы паркурщик просто от бога, давайте. 35 хвилин засталося. Меч ёсць? Меч ёсць. Пайшлі назад. Можа быць, усё ж таки варта пасейвскаміць, каб просто навучыцца вось гэтаму прыёму. Давайте реально. Давайте адзінае толькі для чаго, каб просто навучыцца. Гэта не для таго, каб... Так, вось так зробім. Таму што я не ведаю, як гэта працуе. Блин, ну вось, таму што далёка праходзіць, каб просто паспрабаваць. Ні халеры.
Ну, каб вы разумелі, колькі спроб там яшчэ было до таго, як я бы навучыўся. Типа, павольны скрок да зарання на шыпы не трапляць. Вось добрая была б штука. Оу! Вось яно як. Ага. Вось гэтага я не чакаў зараз. Прям на сам край стаць, то бок не скакаць, калі скочыцца, а вось з краешку. Вось. І тады мы праскокваем, дзе платформы чат. Гэта трэба запомніць. Краешку можна дзе платформы адолець. Усё, больш не сайскамем. А, так, эту штуку. Памру і памру. Так. Оп. Ёсць. Мне падаецца... Ну там чел, так. А што ўнізе? Унізе я хутчэй за ўсё правалюся проста ўніз і ўсё, там ні халеры не будзе. А давайте заб'емся, карацей. Я думаю, там проста злева можна нешта зрабіць, тыпу наступіць. Мне цікава. Угу. Опа, здароўе, вы глядзіце. Так. Выпіваем. І адчуваем сябе файна. Як вам? Ну, кайфы. Даблджамп ціснуць. А, зразумеў. Дзякуй вялікі, Nine Ravens. Мне патрэбна была гэта падказка. Вітаю, вітаю ў чаце. Так. Вітанчкі Пурбай, вітанкі ўсім. Так, давай-ка. Оп, уверх. Оп. Нормально, мы зараз до таго чела вернемся. Так, спакойненько ідзем улева, не спяшаемся. Спяшацца няма куды. У нас усяго 33 хвіліны до таго моманту, як прынцэсу заб'юць. Так, і зараз мы дабіраемся да чела, першага ворага. Так, дастай меч. А. Вось гэта не працавала, дарэчы. Ну, тыпу, з таго, што... Вось тое, што я зараз зрабіў, гэта... Блін, чат. Вось зараз гэта было прям супер. Я не мог гэтую бойку прайсці. Я праходзіў яе адзін раз з 20. Каб вы разумелі. Таму што, ведаеце чаму? Таму што вы націскалі, і у вас было 5 працоўных дзён, пакуль не нанесецца наступны удар. Вось такая вось халера. Пачакайце 5 працоўных дзён, і яшчэ перапынкі на абед. Вось, ну, прыкладна, такая хераценне. Не вельмі доўга прыходзілася чакаць. Давайте яшчэ крыху, і потым зробім невялічкі перапынак, каб я паеў. Паснедаць патрэбна. О, гэта наступны ўзровень ці не? Не? Я не ведаю. Я не збіраюся туды заходзіць, таму што мала ли я тут нешта цікавае знайду. Гэта платформа. Чат, узровень, мы прайшлі ўзровень. Бяжым адсюль. Ізі. Колькі ўзроўняў? Я спадзяюся, іх 2? Не, давайте мы дамовімся, што мы гульню прайшлі. Давайте ўжо. Давайте будзем шчырымі, мы прайшлі гульню. Прынцэса такая: чел, у цябе яшчэ 50 узроўняў, а ты паўгадзіны патраціў на першы. Так, давайте-ка, раз уж другі ўзровень, у нас 32 хвілінкі, зараз 5 хвілінак перапынку, я паснедаю і будзем працягваць далей. Так, а дзе мои кнопачкі? Дзе мои кнопачкі? Зараз. Так, кнопачкі я дастаў, усё, уходзім на перапынак.
Вярнуўся. Так. Ну што, другі ўзровень. Зараз мы яго лёгка. З першага раза. Як першы ўзровень. Добра. Сакрэтачкі там няма. Але дзіўнае месца. Чаму мне... Ау. Добра, один здароўя згубілі. Пачынаем лічыць, давайте. Чат, открывайте свои лічыльнікі. А! Самая надзейная стратегія. Бойкі. Ён блокуе? А, не, гэта нормально, гэта я яму удары наношу, все по парадку. Ну, легко. А можно здоровье твое забрать? Вось, давайте зараз паспрабуем павольнае праходжанне скрозь шипы. Бачыце? Якую чыцерскую хрень я адкрыў. Так, туды наверх я не ведаю, як заскочыць, таму што просто не хопіць. 30 хвілін засталося. Так, цікава, я, конечно, пабегаў. Просто там 3 платформы, і гэта далёка. Ну, то бок я не адолею гэты скок. Я разаб'юся хутчэй. Блин, я не упэўнены. А цікава, ну там же бачна, там не ёсць нешта, правильно? Яно ж не просто так там. Оп, так, я про шипы амаль забыўся. Добра, давайте шукаць яшчэ шляхі, якія. Там уніз дзесьці можна было праскокнуць, вот туды можна пайсці. Ау. Цікава. А давайте адразу туды ўніз паспрабуем. Выключна ў якасці эксперыменту. Окей. Эксперимент яшчэ раз. Лічыльнікі свае не забывайце. Так. Бачите, можна висеть, так. Ау. Ну, мне цікава, калі я вось так ось хістаюся, так? Я магу, ну там бачна, што я сабе трошки магу падкарэктаваць падзенне, але я не думаю, што я магу зачапіцца, пакуль лячу. Так. Зараз. Я вучуся просто, тут бяспечна можна гэта эксперыментаваць. А, ён адчэпіцца ў любым выпадку, то бок. Ну, гэта ненадоўга. Угу. А! Ляснуўся. У прынцыпе... Не ведаю. Давай, чел. Я просто майстер бойки на мячах. Так, а тады куды? Просто выбор-то невялікі. Альбо туды ўніз, дзе невядома як заскокнуць, і вось сюды невядома як заскокнуць. Сюды можна заскокнуць было. Окей. Ладно, тады нормально. Мы залазим наверх.
Давай, чел. Ага, подойди еще. Оп. Мастер бойки просто. Легко. Ага, там потрібно скорость платформи проскочити. Ну, новый ворог некий. Давайте, давай. Подыходь. Давай. Подыходь. Оп. Ага, боишься? Мастер меча. Меча моцы и магии, короче. Як імя принцеса. Ну, гэта мы забыліся. А што блакітнае робіць? Там просто есть... Оп. Ага, это шкодит здоровью. Добро. Блакитная шкодит здоровью. А червоная не шкодит здоровью. Все просто. Вось зараз мне цікава, я хацеў вось эту штуку паспрабаваць. Куды я прыйду? Ага, гэта будзе лячэннем тады. Зразумеў. Яшчэ адзін эксперымент, які я хацеў зрабіць. З-за таго, што я магу рабіць вось так. Я ж магу рабіць і вось так. А, вы глядзіце. Я там і пыталася, як на ЧБ адрозніць жбанкі. А яно, звычайна, яно ж, типу, не прям чорна-чорна-белае, так? І там ёсць трохі, типу, колераў, 4-5 колераў шэрых. То бок, ну там, ну, можа, больш. Я не ведаю. То бок, там ёсць адценні, але іх не шмат. Вітаю, ВРВ Геймінг. Ну так, не блага, не блага. На усяляки не натискаем на платформу. Потому что мне пытается, она просто закроет проход. Шэры і другі шэры. Ну ты потом прызвычайваешься. То бок ты ведаеш, што вось гэты больш глыбокі шэры, ён не той шэры, які той шэры. Вось прыкладна так. Ну, арыентавацца пачынаеш просто. Зараз мы яго леснем. Давай, падыходь. Давай, падыходь. Ау. Ах ты ж. На табе. На табе. Ляснуў ён мне. Гэта я табе лясну. У першы раз мяне ляснули. Не тое. Амаль. Нагадваю, 5 працоўных дзён, каб апрацаваць мой запыт на скок. Ну вось. Чаму здароўя не выпіў? Таму што з такім кіраваннем дадатковыя рухі рабіць нават не хочацца. Вось і ўсё. Матывацыя выключна таму, што гэта патрабуе дадатковага паркуру, які рабіць не хочацца. Я там яшчэ знайду здароўе, ўсё ў парадку. Давай, падыходь. На табе. Давай яшчэ. Давай. Оп, лёгка. Колькі дзён чакаць у шорашні ВНЖ, так я не прайшоў шлях болю для таго, каб ВНЖ атрымаць. Шлях болю выдаюць ВНЖ толькі пасля шляху болю. Вось ён будзе пройдзены, і тады я ВНЖ атрымаю. Оп, усё есть. Там справа здароўя, па-моему, было, так?
Але у мяне і злева там здароўе ёсць. Давайте злева забяром. Гэтае. Ой, не тое. Нічога, шлях болю мы пройдзем. На наступным тыдні першы панядзелак будзем сядзець толькі шлях болю дзяўбаць, больш нічога рабіць не будзем. У Hollow Knight. Хто быў распрацоўшчык, а там чэл, літаральна, па сутнасці, там каманда ў 4 чалавекі, але гэта, па сутнасці, там праца аднаго чалавека збольшага. І распрацоўшчык быў чэл, ну, выдавец... Зараз я пагляджу. Выдавец Broderband Software. Так. Па-па-пам, але яна, па сутнасці, браты Карлстаны, карацей, вось такая штука. Бродербанду, Карлстон, ну, вось, карацей, два браты. Яны заснаваліся ў 8... А, не, пачакайце, гэта нармальная каманда там. Не-не-не, нормально, там команда, карацей. Я схлусіў. Не тое, не тое. Команда Бродербанд, карацей. Карлстаны. Яны не Карлсоны, Карлстаны. Яны закрыліся ў 1998. Ось, і ў асноўным займаліся тым, што рабілі розныя, ну, такое было папулярна тады. Яны рабілі розныя адукацыйныя прылады. Типу, ну, там, для універсітэтаў рознае такое вось. Ай-яй. Давай, чел, падыходь. На табе. Ляснуць яму. Усё добра. Так. Гэта... Добра, мы, падаецца, мы так далёка яшчэ не заходзілі, так? Там вялікае здароўе. Зверху злева, але яно не абавязковае нам. Ну, давайте забяром яго. Пачакайце-ка, як я яго потом забіраць? Ну, давайте паспрабуем. Зараз, можа, сабе заб'ю гэтым. Просто патрэбна будзе вельмі асцярожна скокнуць далёка. Так. О, максімальнае здароўе вырасла. Чмурэць яка? Ну, гэта круто. Гэта нам патрэбна. Мы ўжо па-за мяжой таго, што я праходзіў, калі малым быў, так што, чат, мы прям забраліся ўжо. Далей я сюжэта не ведаю, калі што. Потому што я кажу, 2 бойкі максімум я мог вытрымаць, просто таму што гэта па-іншаму не праходзілася. Так, асцярожна, асцярожна. Угу. Пабеглі далей. 20 хвілін засталося на праходжанне. Чакайце-ка. Там версія. Ёсць што? Ёсць. А гэта не пачатак, альбо... Блін. Ось. Альбо я там з'явіўся, не? Не, гэта выхад з узроўня. Так, гэта выхад з узроўня. Давай. Ляснуць яму. Ляснуць яшчэ. І яшчэ ляснуць, усё. Перамога. Ага, і каб адчыніць тыя дзверы, яшчэ патрэбна нешта намаганняў парабіць. Пу-пу-пу, а мы так доскочым далёка? Гэта не выхад, ну, выхад мы знайшлі, мы выхад павінны адчыніць-то. Ай-яй-яй! Вось выхад я сабе адчыніў. 19 хвілін засталося, чат. Что там на лічыльніку? Колькі смерцей уже?
М. 6 на гэтым узроўні. Добра, няблага. Так, тут з размаху. Патрэбна проста гарбаткі папіць, тады ўсё будзе атрымлівацца. Не тое. Да ё-маё. Зараз будзе. Засталося ўсяго 18 хвілін. Так, праскочылі, добра. Давай, чал. Я так разумею, што па сутнасці, калі ты прям павінен добра ведаць узроўні, каб прайсці гульню. Ну, таму што інакш ты не адолееш яе ніяк. Блін, колькі ж боек, а? Гэта, ну, я скажу, тэхнічна было немагчыма у дзяцінстве мне прайсці. Проста за колькасці боек. Так, справа там... Не, мне галоўнае толькі вялікае здароўе выпіць, так? А вялікае здароўе, яно там вышэй. Ай. Ладно. Чел з банка кідае мейлы типу прышліце інфу по кліентам, дзякуй. І не імён кліентаў, не рэферэнсаў. Дзякуй вялікі. Цудоўнае ўзаемадзеянне. Туп-туп. Ёсць. Ну ты же павінен ведаць, што ім патрэбна. Это ж твоя праца выдаваць штукі. Блін. Не атрымалася. Ау. Ладно, ў прынцыпе, ведаеце што, гэта не такі благі варыянт. А я магу па нізу прайсці зараз? Ці гэта немагчыма? А я магу, а навошта мне тады тыя дзверы? Правильно? Я і так магу рады даць. Не, я жартую, типу, гэта была іронія. Я разумею, што тебе шмат кліентаў і ні халеры не зразумела. Ось, гэта лухта нейкая. Не, я просто жартую. Так, вось тут, оп, скок. Давай, чел, падыходзь. Оп, не? Просто праблема на MS-досе была такая, што, ну, нават не в MS-досе праблема была, а ў тым, што як павольна ўсё працавала. Гэта таму, што ты бярэш, націскаеш вось атаку у бойцы, і па сутнасці персанаж проста бярэ, і нават калі ты спаміш атакі, вораг паспявае да цябе падысці. То бок зараз, калі я спамлю, я спакойненька вораг проста ніколі не падыдзе да мяне, і ўсё ў парадку. Але тады была іншая праблема. Вораг паспяваў паміж маімі спробамі, негледзячы на тое, што я бясконца націскаў shift, а вораг паспяваў спакойненька праскочыць паміж маімі атакамі. Толькі ён паспяваў падысці і нанесці мне атаку, то бок абсалютна бессэнсоўна было, і ты проста не паспяваў за ворагамі.
Так. А я там нешта наверсе дабіраўся, так? А давайте ўлева зараз сходзім. Мы улева там выхад з узроўня. Ага, тут месца, каб разбіцца. І ўсё. Больш нічога. Добра, ідзем налево. У сэнсе направо. Я пераблытаў. Якія ж у іх падзямеллі, а? Як жа ім складана жыць з імі? На іншае лева. Ну так, не тое лева, якое злева, а лева, якое справа. Вось зараз самае цікавае. Самае цікавае. Паехалі яшчэ раз. Давай, чел, падыходзь. Зараз тут Люцик у змыварку полез. Зараз вернуся. Ладно, проблема вырашена. Мы зараз спідраніць пачнем ужо. Я узроўні ўсё лепей ведаю. Ладно, я упэўнены для спідрану тут неяк скрозь сценкі дзесьці праходзіць і ўсё. Оп. Таксама каралю было сумна, і ён пабудаваў паркур сцежку. Літаральна так. Яны такія, давайте-ка нашыя падзямеллі зробім вось такімі. Ведаеце, каб нашым ахоўнікам было зручней абараняць нас ад бандытаў, якіх мы сюды пасадзім. Вельмі зручна. У нашым палацы не хапае дзіўных канструкцый. Так, ну лячэнне мне не патрэбна. Блин, закрыў сам сабе дарогу. А, пачакайце-ка, калі я закрыў, гэта не будзе праблемай потым? Ай. Ну, уже не будзе. Давай, чел. Осталося 12 хвилин. І абвальваючыся пліт. Так, і шипы, і ўсё гэта. Яны такія, вось так нашым ахоўнікам будзе максімальна зручна. Замест таго, каб трымаць сваіх вязняў у клетках, яны вырашылі, што значна зручней пабудаваць проста жудасны лабірынт з вялікай колькасцю пастак. Яны дакладна не планавалі забіраць вязняў адсюль, я вам скажу. Тыпу, вязень ёсць і халера з ім. Типу, неважно. Ён калі выберацца, то малайчына. Ведаеце, типу, каб утапіць, каб праверыць, ці не ведьма. Ну, вось такое. Да блин. Ай-яй-яй. О, упершыню такая прадаецца музычка. Таму што мы ўпершыню памёрлі ад ворага. У сэнсе ты дацягнуўся? Доўгі меч.
Давай, чел, подходь. Оп. Есть. Десять хвилин. Раз 10 хвилин заб'ють принцесу. Есть. Так. Трохи полячилися. Так. Есть. Треба забрати перепшення здоров'я. Ой. Яно того вартає. Тому що я думаю, далей будуть більш складані вороги, і без гэтага полепшення буду шкодувати. Так. І просто наверх. Там, по сутнасці, нам один скок зрабіць, каб гэты ўзровень прайсці. Оп. Мы там один скок не можем пакуль зрабіць нормально. Ау. Давай, чел, падай. Ай. Упс. Як ён так ударил з халтуру, што яны абваливаюцца не адразу з невялічкай затрымкай. А яно спецыяльна па тыпу тэхналогія. Ведаеце, забытая тэхналогія. Оп. Вось забытых тэхналогій. Гэта тыпу рымскі бетон, піраміды і абваливаючыся платформы ў прынцы Персіі. Вось, ну, прыкладна такі ўзровень. Цікава, што прынц блондинка. Ну, рабілі ж амерыканцы. Ён яшчэ падазрона белы, я скажу. Так. Оп. Подходь. Есть. Есть. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Я ж натискаю. А чаму я ні разу не ударыў? Ну, типу, я натискаю, але я не натискалася ўвогуле. То бок я нават не спрабаваў анімацыю пачаць, альбо што быццам бы просто заграз. Дзіўна. 6 хвілін засталося. Чат, у нас засталося ўсяго цудоўная колькасць часу, мы паспеем усё. Другі ўзровень. Тут же 2 ўзроўні ўсяго, правильно? Вы зараз зноў удары. Зноў удары быццам бы не наносяцца. Не разумею. Зараз... блин, я расфокусаваўся экран, што ли? Не ведаю, зараз я спрабую вярнуцца. Вось пайшло.
Давайте, 5 хвілін засталося. Хуткі прынц. А, спідран. Ха, разгарнуўся. Ха. Скокнуў не туды. Пабегаў. Гэта частка стратэгіі. Потым зноў не атрымалася, таму што анімацыя. А, подбегаю зноў, разварочваюся. Не бегу назад. Падскокую вверх замест таго, каб, блін. Пушак, ну давай. Прынц, спыніся, нарэшце. Ну, я крыху зламаў гульню, там было такое. Ну, тыпу, мяне быццам бы расфокусавала, але толькі на пэўных дзеяннях. Я нават не мог, калі ён пытаў націсніце Enter, каб працягнуць, і яно не рэагавала. Даволі дзіўна. Так, давай, крок сюды. Оп, удар. Спидрайн давайте. Оп. А зараз удара... Дзіўна. Дзіўна. Чамусьці вось зараз удара не было, хаця мне-то што? Ну, тыпу, я працягваю даспаміць. Просто своечасова. Ладно, калі ён анімацыю пачаў рабіць і не паспеў, але там анімацыя нават не пачалася. Я не разумею. Ёсць. Есть. Давайте тут осторожным скоком. Раз. Два. Подыходь. Оп, 3. Есть. 4 хвіліны засталося. Дадатковые, видите, что зараз дадатковое здоровье надо брать не будем. Я ожидаю паспрабовать добраться до 3-го уровня. Засталося 4 хвіліны до таго моманту, калі прынцэсу заб'юць. І гэта будзе канец гульні. Злосны Джафар жадае, каб прынцэса выйшла за яго, і калі яна не пагадзіцца за гадзіну, то і мы яе не выратуем, то яе заб'е Джафар. Это што было? Што гэта за парыраванне контратака? Вы бачылі? Ён такі парыраваць контратака, не халера сабе. Круты які. Мне патрэбна гэтыя дзверы адчыніць перад тым, як прайсці далей. Адчыніў. Давайте, у нас яшчэ шмат часу. 3 хвіліны. Дзве хвіліны. Оп. Амаль. Разогналіся і скокнули. Цудоўна. Паспеем до 3-го ўзроўня добрацца, як думаеце? Мне па сутнасці там правильно рабіць один скок. 2 скокі, ладно. Я зараз запароў один з іх. Першы. Ёсць. 2 хвіліны. Давай, чел. Не пужайся, подыходь. 58 секунд засталося. Хрен з ім здароўем. Зараз просто максимально спрабуем. Ну давай. 40 секунд. І вийшов. Упс. Ну, амаль. 30 секунд. Ну, я, вядома, уже не паспею дойти до конца ўзроўня.
Зараз пачнем по новой. Блин. Анимация ХТ. Так. Не, таймер. Не. Можна не, калі ласка. Оп. 1 секунда. О, все, конец. Глядзім катсценку. Няма прынцэсы. Час выйшаў. Вось так. Конец гісторыі. Ручная канцоўка, дарэчы. Я ідэальна тут просто скакаў, мне падаецца. Ідэальны паркур. Па сутнасці, тут і завязка ўсёй гісторыі зараз катсцэнка гэтая. Джафара ў адсутнасці султана спрабуе захапіць уладу, і яму патрэбна ажаніцца на прынцэсе. І насамрэч з месца можа на 3 клеткі скакаць, калі можа зачапіцца. Але з разгону ён скочыць далей, не? У гэтым годзе Twitch нібыта больш прыжымісты на куфаркі. Ды не, павінна быць тое ж самае. Нічога правіла не мяняліся. Цікава, за колькі правы Ubisoft набыў? Пытанне. Насамрэч пытанне. І вось нам завязка пра тое, што, дарэчы, імя прынцэсы так і не кажуць. То бок Джафара кажуць, мы не ведаем, мы ведаем імя толькі Джафара, і ўсё. Мы не ведаем нашае, мы па сутнасці, мы нават не прынцам, просто каханы прынцэсы, вось і ўсё. А гуля называецца прынц Персіі. Я так разумею, што гэта наш пазітыўная канцоўка, скажем так, у нашым выпадку. Чакайце, как гэта было? Опа. Джафар гэта прынц Персіі, а мы так, мудак нейкі. Зараз чат я пагляджу, просто што я спрабую заспідраніць першы ўзровень. Зараз чат. Я реально, я жадаю паглядзець, як хутка можна выканаць першы ўзровень, калі ты не робіш памылак. Так. Так. Бежим, бежим, бежим. Раз. 2. 3. Готово. Мы уже на выходе чат. Першого ўзроўня, каб вы разумелі.
За 2 хвіліни ми, по сутності, його зробили. Оп, ну амаль. Додатковая хвіліна на ось гэтай анімацыі. Так, вось, атрымалася, выйшла. Там будзе месца, дзе трэба так скокнуць, але не на гэтым стрыме. Ні халеры сабе, то бок мне патрэбна будзе на 4 клеткі скокнуць. Абавязкова? Тыпу, не абысці гэта ніяк. Галоўны герой насамрэч не герой. Ну, мы насамрэч асноўныя злачынніцы нас справядліва закінулі ў клетку у турму. Давайте я просто каб таймер не ішоў. Так можа канчатковая мэта скрасці Джафара ў прынцэсы. Во, вось гэта я разумею развіццё сюжэта. Мы прыходзім такі Джафар, ты ідзеш са мною. Ідзем у твоё падзямелле, якое ты мяне кінуў. Там ёсць вельмі весёлыя платформы і шыпы. І там яшчэ твае сябры. Так, у прынца імя з'явілася толькі ў яго... У якой гульні? Можа, 6-й у серыі? Ці яму ўвогуле ў фільме? Мне падаецца, ў фільме. Ну, тыпу, ён заўсёды быў безымянным персанажам. Яго максімум прынцам называлі, калі гэта было актуальна. Яго ж няма імя, па сутнасці. Ён такі нейкі персанаж без імя. Па-моему, у фільме яму імя далі, але насамрэч гэта не важна. У яго з'явілася імя? Ну, па-мойму, па гульнях ніколі ні імя не называлася. Гэта фішка серыі. А ў фільме, па-мойму, называлі неяк па імені. Але я фільм даўно глядзеў. Я глядзеў яго ў кінотэатры тады яшчэ, і фільм мне даволі, дарэчы, спадабаўся. Хоць я і больш люблю серыю гулень. Блин, дарэчы, вось, два платформера новых Прынца Персіі. Я жадаў бы пагуляць у іх, просто што ўсё часу. Усё ж не прайсці, блин, гэта. Вось. Я там выйшла, атрымліваецца, блин, забыўся, як называецца, і Rogue, і яшчэ нейкая Legends, по-моему, называецца, ці што, я не памятаю дакладна. Оп. Давай, чел. Фільм гэта той, які пяскі часу, так, гэта ён. У фільме імя Дастан. Ну... Карацей, тое, што можна было не дадаваць у фільм, на мой погляд. Маляваная цікава выглядае. Яны дзве мне спадабаліся. Маляваная цікавая. І папярэдняя. Я рэальна не запомніў, як яна называецца. Мне таксама неблага выглядае. Ну, бойкі такія даволі сакавітыя візуальна. Канешне, пяскі часу не перабіць. Мне ўсе серыі пяскоў часу падабаецца, але гэта трошкі ўжо іншае. Дарэчы, чат, мы сюды дабраліся за 5 хвілін. Каб вы разумелі. То, па сутнасці, калі ведаць, што рабіць, гуня так-то даволі хуткая. З Джилленхолам. Так. Гэта яно. Мне падаецца, што толькі адзін фільм і выходзіў. Ніякіх больш фільмаў не было ніколі. Па мне выглядае так, што скок з месца гэта ўсё роўна на 2 клеткі. Ну ніяк ты далей не скочыш па выглядзе. Проста нішто не перашкаджала ў фільме
пакінуць без імя, ну, по персонажу, мне падаецца, гэта не такая вялікая праблема. Ёсць Тэнет, і ў ім галоўнага героя ніяк не клічуць, напрыклад. І гэта не заўважна на працягу фільма. Ты, тыпу, калі ўжо фільм скончыўся, ты такі, калі цябе спытаць, а якое ж імя ў галоўнага героя, ты толькі тады заўважаеш. Оп. На апошнім здароўі выцягнулі. Пяскі часу. Блин, мне так шкада, што серыя закончылася. Давайте паспрабуем скокнуць з месца, але мне падаецца, мы зараз ляснемся просто. Не ляснуўся. Воу. Воу. Аж мурэць, на 3 клеткі можна скакаць. Усё, мы так і будзем рабіць. З месца надзейней за ўсё. 3-й ўзровень, чат. За 5 хвілін. Ну, альбо колькі там раз. 53 хвіліны, засталося 7 хвілін мы. Першы 2 ўзроўні праходзілі. Так, зараз куды? Ага. Нахрен. Я не пойду туды. Ага. Ну, з імем прасцей, просто мне падаецца, гэта такая нейкая штука, скажем так, мелка важная для серыі. Ну, ведаеце, такая мелкая дэталь, але якая адзначае, тыпу, прыналежнасць да серыі. Ведаеце? Гэта, тыпу, як у агента 47 не штрих-код на, ну, не пакінуць. На мой погляд, гэта, тыпу, такія вельмі важныя мелкія дэталі, якія важныя. Типу, прям важная. Была бы фішка, так, так. Так, тут я не ведаю ўвогуле, што гэта ўсё. Але там, па сутнасці, можна наверх дзесьці забрацца, так? Тут шмат месцаў, дзе ўпасць, вось што я бачу. Больш нічога не бачу. Мы гуляем за драўляную жабу з працоўскамі на далоніках. Мы вельмі дзіўныя персонаж, насамрэч. Там просто, дарэчы, вось калі паглядзець, а што калі я скокну ўправа? Зараз гэта можа быць дурная ідэя, але давайте паспрабуем. Ну, вы глядзіце. Ай! Ну, гэта не настолькі дурная ідэя, насамрэч. Ау. Ножку зламаў. Дарэчы, цікава, калі ўжо прыйдзе той час, калі агент 47 зробяць QR-код заместа старылага баркода. Дык ён жа, тыпу, не маладзее. Ён якраз такі з той эпохі. Так. Ага, і тут нічога няма, так? А дзе гэта? А. Добра, я зразумеў. Давайте знойдзем дзверы, якія адчыняюцца, хаця бы разумець, куды бегчы. Тыпу, прынц, так шмат месцаў, дзе ўпасць, вочы разбягаюцца. І ручкі, і ножкі, і ўсё, і крацей адразу. А, ну вось Рэгана нават пажартавала пра ножкі. Усё разбегаецца. Прям мозги разлятаюцца ў бакі. Толькі варыянтаў. Я заўсёды думаў, што агент 47 гэта прозвішча, а асабы насамрэч розныя. Асобы тыпу разныя, як доктор Хто. А, зразумеў. Не, гэта тыпу адзін той же чалавек. Агент 47 это, ну, ідэальна зроблены клон. Карацей, там завязка, зараз, каб вы разумелі, яна...
Гэта вось гэта мне патрэбна зрабіць. Гэта тут на 4 мне патрэбна скокнуць. Это не мянушка. Карацей, справа ў тым, што гэта самае. Спачатку, як зрабілі з агентам 47, якая штука. У першых частках тлумачыцца тым, што нагадваю, што гэтая гульня была зроблена тады, калі яшчэ з генетыкай там ледзь разбіраліся. І тады лічылася храмасома літаральна, можна сказаць, там, як бы... Карацей, блытаніна. Стваральнікі гульні трошкі... З генетыкай трошкі не разабраліся, а гульню ўжо зрабілі. І яны сказалі, што па іх версіі, тыпу, у агента 47 просто 47 храмасом, і гэта капец як крута. Гэта універсальны салдат, які быў зроблены на аснове там цэлага набора маньякаў. Ось, то бок, па сутнасці, яны ўзялі гены маньякаў, паскрыжавалі іх і атрымалі яшчэ 47-ю храмасому, супер-пупер храмасому, дзякуючы якой ён мае, тыпу, ён суперкруты такі. Вось. Потым яны гэта патлумачылі, што ў яго парадкавы нумар на яго штрых-кодзе, а штрых-коды былі на ўсіх клонах, таму што іх дзесяткамі, тыпу, ну, іх рабілі ў вялікай колькасці. Вось. У выніку клоны, яны патлумачылі гэта, што яго парадкавы нумар 47 проста, ну, скончваецца. Вось усё тлумачэнне. Амаль упаў. Вось прыкладна такое. Але тыя, хто ведаюць, тыя ведаюць зараз, так? То бок, гэта насамрэч распрацоўшчыкі проста касякнулі. Гэта же ляснуцца проста. Гэта же проста ляснуцца. Давайте ўлева зараз паспрабуем. Я не ўпэўнены, як там праскочыць увогуле. Вось, прыкладна такі расклад. Так што 47-й, ён, па сутнасці, гэта адзін і той же чел у гісторыях. Проста праблема, ну, штука ў тым, што на яе зрабілі зараз, яна як бы ў стане серыі, ў стане рэмейку. Вось. І там уже не удакладняецца. Там як бы мяккіх перазапускаў было 2 альбо 3 у прынцыперсі, я хацеў сказаць, у гэтага самага, у Хітмана. І па сутнасці яны як бы папярэднія часткі часткова зараз кананічныя, проста што яны, ну як бы новыя рэмейкі, яны не удакладняюць, як гэта ўсё працуе. То бок яны такія, тыпу, усю папярэднюю гісторыю мы на яе ніколі спасылацца не будзем, а гэта па адчуваннях увогуле іншы чел. Ну, тыпу, вось такое прыкладна. Ну, просто каб вы разумелі, як гэта працуе. Так, там баночка са здароўем ёсць. Зразумеў. Он принц 47. Ну, принц 47, так. Ага, зразумеў. То бок дзверы знаходзяцца па левы бок, а кнопачка знаходзіцца зверху. То бок, каб адчыніць гэтыя дзверы, мне патрэбна пайсці ўправа, і потым вярнуцца праз увесь узровень і прыйсці ўлева. Вось яна механіка. Мікі 17. Блін, я забыўся, што жадаў паглядзець гэты фільм. Дзякуй, што нагадалі. Пад баркодам звычайна... Так, пачакайце-ка. На баркодзе таксама іх няма, там не толькі шырыня баркодаў. Не, час ад часу на баркодах дадаюць лічбы. Ну, так можа, чэлы розныя, тады і QR можна. Ну, разумееш, тыпу, сама гісторыя мае, ну, лічыць, што, тыпу, насамрэч, гэта, тыпу, адзін і той же чэл, проста мы настолькі намудрылі ў першых 3 частках і заблыталіся з тэрміналогіяй, што мы вырашылі, што давайце-ка мы проста пакінем яго гісторыю таямнічай. Ну, тыпу, давайце Origin, карацей, забудзем, як страшны сон, і будзем далей рабіць гульні. Таму што персанаж усё роўна каларытны. Хітман атрымліваецца інклюзіўныя, калі ў іх галоўны герой чалавек з асаблівасцямі. Гэта насамрэч літаральна проста памылка... Блін, амаль упаў. Гэта літаральна проста памылка распрацоўшчыкаў. То бок, ну, яны не настолькі задумваліся над тым, што іх гульня так узляціць, і што гэта будзе важна.
Ось, ну, глобальна, то бок яны просто гэта просто касяк. Літаральна просто касяк, які яны тады просто часы былі прасцей. Людзі такія, о, яны ў свеце гульні кажуць, што 47 храмасом гэта ачмурэнна. Круто. Ну, типу, арыгінальна. Усім пофіг. Ну, просто прасцей неяк было. Таму што гісторыя пра яго была цікавей, чым ось гэты факт. Ну як, я думаю, што шмат хто нават не здаваўся пытаннем, што мы яго за... Да што такое, а? Буф. Колькі мы там налічылі? 47 ужо налічылі? Колькі разоў мы померлі на гэтым узроўні? Я кажу, тут па тыпу кожны ўзровень вывучыць, і калі ты ўжо ведаеш, як рабіць што, то ў прынцыпе ўсё проста. Вы бачылі, як хутка мы прайшлі першыя 2 ўзроўні. А мне падавалася, że усіх клонаў забілі яшчэ ў першай частцы, не? Ну, тыпу, усе клоны канкурэнты 47-га, яны былі забіты ў першай частцы. Альбо гэта ў кантрактах адбылося. Просто кантракты, мне падаецца, гэты момант просто паўтараюсь першай часткі. Я не памятаю, я першую частку, па-моему, праходзіў... А ці праходзіў я першую частку, альбо ў мяне фальшывыя ўспаміны? Можа быць, я просто на ютубе яго праходзіў? У мяне блытаецца ўсё. Вось. Першыя 2 часткі я горш за ўсё ведаю. Ну, тыпу, таму што я іх праходзіў, яны геймплейна мне менш за ўсё падабаюцца з усіх частак Хітмана. Таму што яны найменш, яны больш лінейныя, чым папярэднія, ну, чым наступныя, і мне, пачынаючы з кантрактаў, сістэма паўпесочніцы мне падабаецца значна больш. Папярэднія даволі лінейныя ў гэтым сэнсе. Так, мы зараз максимально асцярожна. А, мне нельга максимально асцярожна. Ну і так мне таксама нельга. Патрэбна будзе абнавіць да QR-кодаў. Глядзі, просто ўсе падзеі ў асноўным адбываюцца, тыпу, пэўны час назад. То бок, любая частка, якая выходзіць, яна неяк не вельмі прям сучасная, то бок яна дадае сучасныя элементы, але ўсё яшчэ застаецца ў межах быццам бы, ну, просто падумаеш, чэл... Так, 47 яго зрабілі то дзесьці ў 70-х, 80-х, так? Ён, па сутнасці, ну, зараз ужо дзед, канешне. То бок, калі гульня будзе пра 2020, то ён як бы дзед. Але зараз рэмейкі, я кажу. Яны могуць быць аб тым, што мы не ведаем, якая яго прадгісторыя. А чаму зараз не скукнулі? На гвинт адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. У прынцыпе, персія не ўсё проста нават калі ўсё ведаеш. Ну, тут хутчэй, тыпу, ўжо выкананне. То бок, памылкі выканання, а не вось гэта то, што я нават не ўпэўнены, як мне правільна праскочыць тыя платформы. Там проста вось гэтая штука зверху, ну, тыя дзверы, яны зачыняюцца неяк вельмі хутка. Прям жорстка. Я нават не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Упс. 3 хвіліны засталося? Не. Хвілін мне 41 хвіліна засталася. У меня часу яшчэ нормально. Там 3-й ўзровень. Ау. Не атрымалася. Зараз тут гэта
Так, рейв пэўны час назад кожны год таксама так зараз так пэўны час назад кожны год таксама і наперад ідзе праз яшчэ 20 год 30 год аўдыторыі будзе зусім не цікава гуляць пра той самы час. Не, ну заўсёды ёсць рэтра. Ну ён нават калі у цябе няма ностальгіі да гэтага, таму што гэта не для цябе было зроблена і гэта не зусім тое, што ты ведаеш. Упс. Ты ўсё роўно можаш ацаніць тыпу некаторыя рэчы спакойна. Тут пытанне, што хітман ён абнаўляецца, ну тыпу ён ж абнаўляецца і тыпу ідзе наперад просто што ён пакідае пакуль штрых-код. Мне просто падаецца, калі прыбраць штрых-код, то згубіцца як бы фішка візуальная. Ось просто што так яна можа дрэнна састарэць. Ну, то бок гэта ведаеце, як дыскеты тыпу паказваць у гульнях і персонаж, ну чалавек можа проста не ведаць, што гэта такое. Дыскета і дыскета. Але калі сказаць, што гэта проста крыніца інфармацыі, тыпу о. Тыя, хто ведаюць, тыя ведаюць. Ай-яй-яй-яй-яй. Ужо 2. 39 хвілін засталося. А пра што гаворка? Апошняя хвіліна? А што гаворка? У другой частцы мы сустракаліся з адным з нашых братоў, які нас намагаўся забіць. Ну так, я кажу, горш за ўсё я ведаю першую другую частку. Блин, я бы і новага, я Absolution до конца не прайшоў, так што, в прынцыпе, аб чым я магу казаць. Не Absolution, пардон. Зараз бягучы просто Hitman называецца. Я яго до конца не прайшоў. Блин, я забыўся, што тут нема дорожкі. Вось пра што за... Блин, чат, я не зразумеў пра які таймер. Вось таму мне патрэбна зрабіць, у меня просто няма часу гэта зрабіць, мне патрэбна зрабіць таймер на галасаванне, чат. Я не зразумеў, пра што вы кажаце ўвесь гэты час. Абсалютна не зразумеў. Касмічныя рэйнджеры у нас перамаглі на заўтра. Хто у нас галасаваў? На якой мове мы будзем заўтра гуляць? Таму што каб пабачыць таймер, чат, мне патрэбна альбо паглядзець на свой гадзіннік, альбо паглядзець на прагляд стрыма. Ён у мяне зараз далей, чым раней, таму што у мяне тут рэчы яшчэ раскладзеныя. Вось, і чатка далей за гэтага. Добра, што чатку бачу. Але гэта самае. Яно ў версіі экрана ў мяне, па сутнасці, гэта прям мелкая хрень, якую ледзь заўважыш. Ой, не паспяваю. Не. Ну, в прынцыпе, там прям спяшацца патрэбна. У меня есть апка «Здоровые закупы». Так, давайте я ближе пододвину. У меня есть апка «Здоровые закупы», а там скануешь код, тебе пишут, наколькі ж твой любимый сырок дно. Цікава, што там пра агента напішуць. Дарэчы, у агента 47 реально зарэгістраваны, по-моему, баркод. То бок ён раней быў проста, як бы быў, і ён насамрэч нейкага ёгурта, типу баркод. Але потым замянілі, яны зарэгістравалі яго баркод, по-моему. Наколькі я ведаю, туга нейкай частцы яны яго на рэальную типу штуку зарэгістравалі. Так, чак, блин, чатка знікае. Ну глядзі, калі б яго замест баркода быў перфазатылак, то ўжо было б незразумела. Ну так. Мову з дапамогай дайсаў выберы. Я думаю, людзі ўжо прагаласавалі. Цэнтралізаванай базы баркодаў не існуе. Не, ну там типу, там же нумар, ну я кажу, што яна не цэнтральная база, але яны дзесьці зарэгістравалі сабе, ну типу яго, як нумар прадукта насамрэч. Та першая Hitman, наколькі я памятаю, там реально там типу як йогурт, які быў, альбо што такое. Гэта трэба пагуліць гісторыю, я можа зараз, я просто настолькі размыта гэта інфармацыя, можаце мне не давяраць у гэтым. Альбо я дзесьці проста чуў і паверыў, ось усё. Такое таксама магчыма.
Я больш за ўсё гуляў у Blood Money гэта якраз таки трэцяя, якая з успамінамі, так? Яна, па сутнасці, трэцяя частка. Па-моему, я яе таксама больш за ўсё гуляў. Але вось сюжэт мне больш за ўсё падабаецца ў другой частцы. Там гісторыя добрая, класічная. Царква, ён намагаецца знайсці спакой, але мінулае пераследуе яго, і сам 47 мы там найбольш чалавечны. Так? Я другую, па-моему, пачынаў. Я бы хацеў, каб былі рэмейкі на першую другую частку з меншай лінейнасцю. Я просто, ну, я калі спрабаваў, я такі, блин, навошта мне ў гэта гуляць, калі ёсць Blood Money? Ну, як бы, калі, ну, геймплей на Blood Money значна цікавей. Таму што вось гэтая сістэма, у якой ты, па сутнасці, рэальна сам шукаеш падыход да таго, як праходзіць. Вось. Дарэчы, перакліканне паміж сувязь паміж Персіяй, прынцам Персіі і гэтым самым і Хітманам ёсць, калі вы не ведалі. Акрамя таго, што тут шмат забойстваў адбываецца. Вось. Пачакай, кантракты. Вось, я ў кантракты гуляў больш за ўсё, потым Blood Money у мяне, можа, па колькасці часу. Дык вось, сувязь паміж прынцам Персіі і гэтым самым, і Хітманам. Першы Assassin's Creed натхняўся вельмі Хітманам і збіраўся быць Хітманам, па сутнасці. У сусвеце... Assassin's Creed звязаны з прынцам Персіі напрямую, таму што гэта спачатку планавалася як новая частка прынца Персіі, а потым вельмі хутка перайшла ў свой дадатковы праект, таму што у Ubisoft праблемы з серыяй прынца Персіі, як вы зразумелі. Праблема у серыі ў тым, што ім патрэбна за кожную, ну, за свой прыбытак выплочваць грошыкі, там камусьці роялці, скарацей, аддаваць. І вось гэтыя роялтіс яны не жадаюць плаціць свае там 2-3%. Таму яны зладзілі сваю серыю. Вось, зладзілі яны серыю Assassin's Creed, якую вы ведаеце, хутчэй за ўсё. Вось. І Assassin's Creed планаваўся як, па сутнасці, на пэўным этапе яна рабілася літаральна пад Хітмана. Хітмана ў сусвеце Персіі. Ну, не ў Персіі, а там Хашашына, вось гэта ўсё. Потым астатняе ўсё было накручана наверх, таму што гэта, па сутнасці, адзін з дисдокаў. Ну, пра гэта працуем. Блин, не паспею. Не паспяваю. І нават не скачу. Вось. Не толькі не паспяваю, яшчэ не скачу. Я не прапусціў цудоўны жад Барыса. У мяне чат, я не заўсёды магу паспяваць за чатам. Чым чат хутчэй, тым складаней за ім паспяваць. Зараз, дарэчы, чат пакрыху становіцца мне крытычнай праблемай, таму што мне патрэбна дадатковы манітор, я не паспяваю сачыць за чатам. Ну, я просто не паспяваю, таму што мне патрэбна адгарнуць галаву ў бок, паглядзець, прыглядзецца, пададвінуць крыху ноутбук з чатам бліжэй, і паспець нейкія паведамленні пачытаць. Гэта супер незручна. Гэта столькі шмат дзеянняў, а мне патрэбна, каб ён бёг літаральна каля мяне на экране ў ідэале, ну, што-небудзь такое. І пажадана бачыць прагляд і інфармацыю па бітрэйту і іншае, каб я ведаў пра тэхнічныя праблемы. То бок мне патрэбны іншы манітор. Вось, мне патрэбны кнопкі стрыма і вось гэта ўсё. Таму я лёгка магу прапусціць штосьці. Вось, калі я не прачытаў, гэта не таму, што я не хацеў. Хутчэй за ўсё, зараз я не пабачыў. Так. І напіша, што ён ГМА. Вось цікава, 47, што рэальна... Ён жа генамадыфікаваны, так, правильно? Эйл Эбі, 10 000 атрымлівае. Дзякую вялікае. Мо слоу-мод уключыць? Не трэба. Не, гэта не тое, што мне хацелася. Слоу-мод можа быць карысным, калі ў цябе прям да халеры прям паведамленняў. То бок, калі ў цябе бясконца сыпецца паведамленне. Але я бы не хацеў бы, я не жадаю слоу-мод. Мне не падабаецца. Мне падаецца, гэта такая нейкая... І гэта зручна для стрымера, у пэўным сэнсе. Але я бы не ставіў сабе. Сур'ёзна. Гэты платформінг, ён мяне забівае, літаральна.
Размовы не атрымаецца, будуць проста асобныя рэплікі ад гледачоў. Ну, размовы так, але зноў жа, ну, тыпу, у пэўны момант пры вялікай колькасці паведамленняў трэба проста да іх ставіцца як да агульнага розуму. Тыпу, ну, ты ўжо размаўляеш літаральна з агульным розумам чата, а не з адным чалавекам. Таму што ты чытаеш тое, што паспяваеш. Давай. Паспелі чат. Мы паспелі чат. У першы раз паспелі. Так. Зараз зразумець, што мы можам увогуле зрабіць. Там уніз, по-моему, дзесьці націснуць можна, не? Давайте проверим, што ўнізе. Даследуем лакацыю, раз уж можам. А, і гэта вяртанне назад, усё, я зразумеў. Плюрыбус у чаце? Я не глядзеў плюрыбус. Я вельмі мала зараз чаго гляджу, там вельмі мала. Я просто не паспяваю нічога глядзець. Так, мы зараз адчыняем дзверы, атрымліваецца. Зараз задача простая, трэба вярнуцца назад. І ўзровень пройдзены. Не памерце. Так. Ого! Гэта легальна ўвогуле? Што за лухта? Я не чакаў шкілета тут. Слухайте, там тады атрымліваецца прасцей пераскочыць пра шкілета і проста спусціцца, правильно? Замест таго, каб з ім змагацца, гэта ж лухта нейкая. Мяне гульня захавала? Мяне гульня захавала пасля паркура. Тут ёсць захаванні паміж узроўня. Ачмурэць. Мне, дарэчы, мне можа падалося, але ў шкілета не было здароўя. Ён бессмяротны. 30 хвілін засталося, чат. Колькі ўзроўняў усяго? Хто ведае, хто падкажа? Давайте проскочим просто праз яго. Давай, шкілет. Ладно, ён за мной не пойдзе. Оп. А, мне ж улева, так. Оп. І ўсё, і мы трэці ўзровень прайшлі. У такіх выпадках чат звычайна размаўляе сам з сабой, а да стрімера звяртаюцца праз, ну, сабачку, каб яму паведамленне падсвяцілася. Далёка не так добра, як зараз, калі ты проста удзельнічаеш у агульнай размове, просто, ну, а што рабіць, калі чат так быстро ляціць? Ну, мне падаецца проста... Чакайце-ка, а што ён там, ён такая там ляжыць? Нас чакае. Окей. Час ідзе... Чацвёрты ўзровень. Дзесьці ў палацы ўжо. Дайце-ка момант, я пачытаю чат. Вось гэтая кусалка вельмі патрэбная рэч у палацы. Ну, можа, яны, можа быць, так кансервы адчыняюць ёй, альбо хлеб рэжуць. Ну, разумееце. Карысная штука. У арыгінале не было такіх чекпоінтаў. Ага. Яшчэ з дзясятак узроўняў. Сур'ёзна, то бок там 13 узроўняў дзесьці? Могла бы плюнуть Джафару, но вось правильный подход. Так, добра.
Мне просто цікава, а навошта гэта платформа? Ладно. 10-13 узроўняў. Ну, далёка, я скажу. Трэба справа яшчэ ў тым, што трэба даследаваць жа іх, ну, тыпу, каб іх разумець. Таму што тут гэта вялікая частка, ну, тыпу... А, блін, вось гэта атака з-за экрана, гэта было жорстка. Вы бачылі гэта? Я даже ў таго ўзроўню не даходзіла, падаецца. Вось да гэтага, так? Таму што я дакладна не даходзіў. Гэта я ўпэўнены. Платформа для таго, каб на дыванік паглядзеў. Блін, дакладна. Спецыяльна гэта... Ну што? Тут можна ваншотнуцца? А ты не выйдзеш? Ау. Блін, неяк. Мне просто цікава, што там, я хацеў агледзець нармальную лакацыю. Недзе 4 па 4 хвілін на ўзровень. Так, гэта рэалістычна, калі ты ведаеш, што рабіць. Окей. Зразумеў, што ўнізе. Хаця, я так думаю, што, блін, давайте тады яшчэ даследуем. Далей даследуем узровень. Зразумеў, што дзе. Так. Мясцовы шлях болю. Мы на нейкую халеру пайшлі у палац не праз дзверы, а паехалі на паласу для трэнавання ў паркуры. Ну так, так. Усё класічна. Па платформінгаўскі, па прынца персіўскай. Ага. Якая цікавая штука. Ладно. Цікавы ўзровень. То бок я магу зваліцца, гэтага чала можна не кранаць нават. Ну, таго, якога мы білі, яго можна прямо забіць абсалютна. Ён не патрэбны. Можа быць, ён патрэбны, калі вы запаролі спробу. І хоць неяк, але, блін, ці не прасцей проста за гэта самае, ну, забіць. Оп, ладно, не атрымалася. Оп, зачапіліся. Ага. А што мне з гэтага будзе? Я, падаецца, зразумеў. Я, падаецца, час зразумеў. І гэта жорстка. Карацей, мне патрэбна спусціцца, забіць гэтага чэла і абысці поўнасцю, ну, карацей, патрэбна прайсці знізу, каб потым прайсці зверху. Вось прыкладна такі расклад. Там скокнуць трэба. Калі я падаю, гэта ў большасці сваёй не з-за таго, што я нешта памыліўся дзесьці. Блін. Я, ну, як бы, калі я падаю, гэта ў асноўным з-за таго, што анімацыі складаныя. Прямо складаныя. Ось такая вось хрень. То бок яго біцца тут, гэта прям нереалістычная хрень. Давайте, ну, я просто ждаю паглядзець улева, наколькі далёка я магу зайсці там.
Там з краю можна просто наверх. Ось тут, типу. Нешта наверху мені не трымалася. Оп. Вось так. Тут можна зламаць гэтыя штукі. Я зразумеў. Так. Там просто можна наверх, так наверх там не атрымлівалася... Ой, блин. Да блин, зараз разобьюсь просто ни за что. Там яно не атрымлівалася з-за того, што я ж не разбіў платформы. Ну, типа, мне ж патрэбна зверху прайсці, каб гэтыя платформы разбіліся, не? Пачакайце-ка. А дзе маё... Я думаў, гэта туды, куды патрэбна, а гэта бонус. Блин, так. Не, давайте не праз таго чала пойдзем вось тут. Мінус калені, ды блин, я тут просто адсутнічаюсь. Я думаю, ён кузнечык, я там не конік. Просто я не ведаю, гэта жесть не... Вожух на. Напужалі як. Так, давайте-ка яшчэ раз. Тут же можна праз верх, правильно? Я вось так стану і вось адсюль скокну, каб не пераскочыць. Ёсць. Ахоўнік такі, ты што дурны? На месцы ахоўнікаў я бы задаўся бы пытаннем, чаму я ахоўваю той калідор, вось, чым я бы задумаўся. А што мне тут рабіць-то? Мне ж сюды патрэбна, правильно? А што рабіць-то? А, зараз гэтая штука адчынілася, так? На нейкую з платформ, якую я націснуў, эта штука адчынілася. Ладно. Ахоўнік, давай пазмагаемся. Хоць сюды. Ёсць, перамаглі. Так. Справа яшчэ нешта, можа быць, ёсць? 20 хвілін засталося, чат. А калі вы будете пробиваться, чела? Опа. Давно? А выход где? Так, ладно, гэта яшчэ не выход.
В прынцыпе, гульня, як чел краў бутэлькі з палаца. Так. Вы думаеце, мы насамрэч паляўнічы на... Мы там прынцэсу ратуем? Не, не халера, мы тут на бутэлечкі палюем. І да Джафара лезем. І Джафар такі, не, я жадаю женіцца на прынцэсе. А мы такі, не, Джафар. У нас ёсць усе бутэлькі, якія толькі магчыма ў гэтым... О, вось гэта быў выхад зараз адчынены. А што там унізе тады? Пачакайце-ка. Мне падаецца, мы тут былі... Не? Ну ладно, я гэтым карыстацца не буду. Вось оно опускаецца. Мне падаецца, мы неяк сюды прыходзілі, не? Я просто забіў сюды прыходзіць. Давайте спалучым гэта ў галаве. Чаму я гэта... Дзе я гэта бачу? Ага. А я не разумею. А навошта гэтае месца тады? Типу, скарота там няма ніякага. Навошта яно патрэбна? Я думаў, што гэта зараз замкне ўзровень неяк дзіўным чынам. Типу, як праход адчыніцца, ну, там, не ведаю. Там сакрэтная нейкая штука будзе, якая б хуценька прайсці, але не. Просто праз верх даволі доўга тупаць. Я падумаў, можа, тут хуценькі які праход ёсць. Які, калі ведаеш, то ведаеш. Тут люстэрка ёсць? А які момант люстэрка з'явілася? Так, пачакайце-ка. Apes together. Strong. Так, чат я штосьці не гатовы быў. Зараз на вас начитаю. Ну, калі настраляць, блин, неблагі план. Я алкашнік. Ты ніколі не думаў, што гэта Хан Соло? Ты думаеш, што прынц Персіі Хан Соло? Типу, скрасці Джафара і піць бутэлькі, гэта я пра яго? Наша справа шукаць выхад. Я зараз трошкі не чакаў, што мы люстэрка сустрэнем. Калі б яго цікавілі дзяўчыны, ён бы сабе такі гатчы данж не пабудаваў бы. Ну, вось так, так. Не, ну, блин, адкуль мы ведаем? Адкуль мы ведаем? Можа, гэта не яго данж, можа, гэта султана данж. Адкуль мы ведаем? Скрадзем усе бутэлькі, Джафару не будзе чаго піць на вяселле. Я думаў, гэта частка нашага плану, не? Это ж першая люстэрка ў гульнях, не? Можа быць, я не ведаю. А можна... Я настолюю просто. Не? Просто якога хрена тады? А як мне прайсці, чат? Як гэта магчыма ўвогуле? Мячом яго, а меч як дастаць? Ну, типу, меч даставаць гэта самае. На shift? І як вы бачыце, на shift ні халеры не адбываюцца. Прабегчы скора праз яго? Ну, давай паспрабуем з размаху. Не. З нагі няма. Мы ногі ўсё пераламалі. Іншы меч? Дык няма іншага меча, які ёсць, чат. Пацалуй яго. Я націскаю кнопку пацалунка, не працуе. І актыўна я націскаю, гэта не спрацавала. Платформа ўнізе, што адчыняе? Яна адчыняе праход у гэты самы, выхад з узроўня.
Уже нічога не адчыняе. Ну, типу, яна нават гука ніякага няма дадатковага. Нейкі альтер, здивуюсь, блін, я халера його. Apes together strong. Ну, оп. Уга-буга. Я не чакаў такого павароту. Я пайду ў інтэрнэт шукаць адказ на гэта, таму што ў мяне няма ідэй. Ну, тыпу, знізу прайсці нельга, гэта не праходзіцца. Скакнуць насустрач не спрацавала. Што яшчэ ўмее прынц? Прынц умее чапляцца і скакаць. Скокнуць, вось, ну, тыпу, скок. Вось он, скок тут. Скок з разбегу, ён проста ўтыкаецца у люстэрка. Пачакайце-ка. А чаму яно не спрацавала раней, што гэта нахрен было? Што выбегла з люстэрка зараз? Ладно, окей. Чаго, а гэтага я не чакаў. Ачмурыць. Нейкая жесть. Чат разумнікі. Чат нешта ведае. Цёмны прынц, ну. І завязваюць, карацей, як он, 2 трона, трэця частка пяскоў часу. Ай-яй-яй. Ёсць. Там справа нешта можна забрацца. Цікава. Зараз нейкі вялікі ўзровень будзе, я не ведаю. 15 хвілін у нас засталося. Так. Оп. Опаньки. А ты, слышь? Слышь? Прынц ачмурэў. Вы бачылі? Вы бачылі гэтую пачвару? Ён прыбег і маё зелле выпіў. Блин, а там, што рабіць? Ладно. Я ж не разаб'юся. Не разбіўся. Там лячэнне ёсць, але я яго браць не буду. Які гэта ўзровень, дарэчы, чат? Я нешта згубіўся трохі. 12 хвілін зараз засталося. Там наверх яшчэ можна залезці. Бачна. Это наш алкагалізм збегнуў. Трэба вярнуць, бедны прынц. Ніяк не перамагчы гэты алкагалізм. Мне падаецца, я зараз забраў усю пастку, чат. Нешта мне так падказвае. Опа. А я магу зламаць гэта знізу? Альбо гэта так не працуе? А што мне рабіць? Это ўсё? Гэта тыпу фінал? Я не разумею. Просто там зверху тыпу платформу можна разбіць. Просто я зараз у пастцы. Я не магу неяк... Тыпу прынц спрабую зачапіцца, але ніхалера не адбываецца. Скраў бутэлечку, якую мы хацелі скрасці. Ну, бойка з нашым алкагалізмам. Блин, чат, я реально я ў пастцы. Гэта ж рашэння няма. Я просто захрас. У мяне здольнасцяў ніякіх няма падыходзячых.
Выпусти гульня мяне, калі ласка. А наперад пхні. У сэнсе наперад. Кажа, што з люстэркам да прынца яшчэ была Эйрхард 86-го года, напрыклад. Окей. Ну тут просто яна прям сюжэтная, не просто люстэрка, а тыпу люстэрка, з якой выбягае цень. Направо скокай? Вось. Вось я скокнуў направо. Наперад пхні, не разварочвайся. А мне калі ласка лева-права. Уверх прабей, дык вось уверх што адбываецца. А чаму яна, слухайце, а чаму яна дагэтуль не разбівалася ўверх? Блин. Гульня падманшчыца. Ау. Чакайце, а што, нешта адчынілася? А выйсці адсюль як? А, можа быць, направо туды можна. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ага, вось оно. Я не ведаю, я нешта адчыняю паўсюль. Нешта адбываецца. Ну, хопить парировать. Специально натискаем на платформу. Не ведаю, это важно ці не. О, здоровечко. Здоровечко ожидаю. Так. О, яшчэ здоровье. Цудоўна, попілі. Я чую, на нешта адправілася. Калі вы ледзь пачулі алёрт, і ўсё нормально, гульня просто капец якая ўвосная. Last Train Home адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. А, не, гэта ж яна для мяне ціхая. Для вас, ну, тыпу, для вас нормально павінна быць. Баланс плюс-мінус норм. Так. Чела, ты не ждаешь подвести? Ай, я ж... О, я выжыў. Я зачапіўся за край і выжыў, каб вы разумелі. Вось што зараз адбылося. Слухайце, а я зараз не заб'юся, не? Заб'юся. Это 5-й ўзровень, дарэчы, чат. Калі вы не ведалі. Давайте тады правяраць усе куты. Тыпу, куды ўніз можна злезці, што я побачу. Не, я сюды не жадаю. Я перадумаў. Ау. Давай, падай. Ляснуть. Давай. Падыходзь. Ляснуть. У сэнсе ты дацягнуўся. Я да яго не дацягваюся, у яго, блин, ласты гэтыя доўгія. Вось жа пачвара, а? 7 хвілін засталося, чат. У яго даўжэйшы. Дык вось няхай не выхваляецца. Ціхенька сабе там пад сваім пад коўдрай сядзіце і сабе паказвае усім. Ну, в сэнсе, зараз ходзіць, паказвае усім. Няхай не выхваляецца. Бесіць.
Тень, пошли со мною. Тень такі, ну нормально, в принципі, разом бежим і добре. Оп, нормально. Тут наверх зараз. Я не ведаю навошта, але там ёсць дадатковыя платформы, якія нешта тыпу адчыняюць. Вось. І я не ведаю, што за яно. Чаму бы не пакранаць, правильно? Вось, а так яна разбіваецца. Усё ў парадку. Не ў парадку, чат. Я скокнуў один раз лішні. І мне патрэбна поўнасцю абыходзіць усё. Вось жа халера. Ну ладно. Мне здаецца, яшчэ ні ў адной іншай гульні ў чаце не было столькі двухсэнсоўных жартаў, як у гэтай. Не ўпэўнены. Я падлік не вёў. Або пакранаць. Ну вось, пачынаецца. Трэба, каб упэўніцца, што ўсё ў парадку, трэба пакранаць. Так, бежим, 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 бежим. Ай-яй-яй! Упс. О, у меня для вас котика есть. Давайте-ка паузу. Зараз я кочку поставлю. У меня для вас такая кочка есть. Зараз я пакуль буду наладжваць, мне літаральна пару хвілінак патрэбна, я зараз перапынак паставлю оверлей.
Ёсць Фрэя. Так. Давайте яшчэ, можа, правей крыху. Во. Так. Адвага і страх, перамога і крах, астрала і цэль. А, ну вось гэта патрэбна песняй Аладдіна, так, пець. Так. Пра ноч я была бачыла надоечы рылс, дзе стрымерцы арабскай параілі ў чаце паставіць мод на Майнкрафт. Яна спачатку не зразумела, што памянялася, а потым бачыла крыпераў арабаў і сорамна і смешна. Ну, такое сабе. Тыпу, не, ну не ведаю, карацей. Ведаеце, тыпу, любы жарт мае месца. Галоўнае толькі разумець, што тыя, хто яго пачуюць, не, ну, па тыпу, жарт не павінен абражаць тых, хто... Добры жарт не абражае тых, хто знаходзіцца ў пакоі, скажем так. Ну, ты аўдыторыю. Вось і ўсё. Ну, там гэта абразлівы жарт. Там, тыпу, з-за таго, што любы жарт можа кагосьці бянтэжыць, то правільны падыход толькі адзін. Гэта проста разумець, каму гэты жарт расказваецца. Вось, таму што калі ты крыўдзіш людзей проста жартам, ну, жарт можа пакрыўдзіць. Вось, лёгка. Праблема ў тым, калі ён скарыстаны. Калі мэта пакрыўдзіць кагосьці, гэта можна рабіць і без жарта. Давайце ўжо, ну, калі некаторыя людзі выкарыстоўваюць жарты выключна для таго, каб крыўдзіць іншых людзей. Вось, таму што такога гэта жарт. Ну, вось такое. Карацей, мне падаецца, ў гэты вось момант як бы і смешна, і сорамна, ну, як бы чакана, таму што як бы не для таго чалавека не та аўдыторыя, карацей. А вы ж ведалі, што казка пра Аладдзіна не арабская. Той збор твораў «1001 ноч» навогул нейкі мікс сапраўднага і аўтарскага. І казку пра Аладдзіна напісаў сам стваральнік збору. Не ведаў. Я «1001 ноч» не чытаў. Ось. Я прям не чытаў. Я толькі, ну, урыўкамі, можа быць, нейкія пэўныя гісторыі там, тыпу, чуў, але скароты, тыпу, скарочанай версіі, па тыпу, што проста якія асноўныя падзеі там былі. Гэта пранкі не лупіце. Ну, ну такое. Ну, тыпу, гэтага проста ёсць мяжа разумная. І гэтая мяжа скончыцца там, дзе вы пачынаеце, ну, калі жартам можна, ну, калі жартам ты крыўдзіш чалавека, якому ён адрасаваны. Ну, тыпу. Гэта ўжо глухта нейкая. У мяне 4 хвіліны ў гэтым праходжанні засталося, чат. І потым мы пачынаем па новай. Ау! Ну, давай. Ну, давай. Оп, готово. Я чытала гадоў 11-12 неадаптаваную версію. А ў сэнсе неадаптаваную. Я проста нават не уяўляю, якія там версіі ёсць, і чаго гэтага не ведаю. Паспеем, ну, я кажу, няма за што хвалявацца, тут нармальна ўсё. Па часе укладваемся роўненька. 3 хвіліны засталося, чат. Давай, чел, доганяю. За своим тенем бежим. Оригинальная 1001 ночь Жудас на хорне. Окей. Блин. Я там щось пропустив цікаве, так? Давай. Оп. «16 плюс». Ага, 16. Так, там прям такое зусім типу. Что там я пропустил такое?
Треба було читати, треба було читати. 60 секунд зосталось. Чат, мы амаль поспеваем. Для некоторых книг были дзіцячая версія, напрыклад, Гаргачева і Патрагуэль. Версии, у вас там гэтыя версіі пайшлі ўжо 17++, там, блин, пачнецца плюс. У бабулі быў 200-томнік сусветнай літаратуры, я чытала ўсё запар. Неблага. Неблагая коллекция. Не халера ён там ваяр, капец. Чат. Я вам скажу, что часу засталося 10 секунд. Так что мы улетаем зноў пачатак. Ну, браты Грым таксама жорсткія. Ну, то бок, тады не вельмі замарочваліся, мне падаецца. Мінус прынцэса чат. Сёння за адзін стрым знікла ўжо 2 прынцэсы. Ідзем у наступны палац. Не, Грым, дарэчы, было прызначана для дзяцей. Ну, типу, я не ведаю, як наконт вось гэтых 1001 ноч, я не думаю, што яна дзіцячая з самага пачатку была. Вось, але Грым былі дзіцячай казкай. Ну, типу... Самы просты спосаб дзіцёнка зрабіць так, каб дзіцёнак слухаўся, напужаць яго. Это было вельмі проста практычны падыход. Утилітарны такі. Напужай, таму што працуе. Самай справе многія народныя казкі, нават нашы нейкія сумнеўныя па маралі. Ну так. І казкі збольшага сваёй рабіліся для таго, каб бавіць час збольшага. Типу, гэта людзі заўсёды ўсю сваю чалавечую гісторыю расказвалі гісторыі. Дзяліліся досведам такім чынам, просто бавілі час. Типу, зараз у нас ёсць там тэлевізары, кнігі, гульні тыя ж. Заўсёды гэта было. Это не нешта новае. Вось. Некаторыя гісторыі вельмі сур'ёзна ўспрымаліся як частка культуры, ну такой важнага моманту. Это заўсёды было. Так, зараз казкі, як і мультфільмы, лічацца выключна дзіцячым жанрам. А раней казкі былі распаўсюджаны сярод усіх аўдыторый. Так, ну яны па сутнасці такое адкрыццё, як тое, што дзіцёнку штосьці патрэбна не паказваць, гэта адкрыццё больш познее, скажам так. У пэўны момант гэта было да пофіг. А колькі у нас часу? Мы на другім узроўні 58 хвілін, мы з 2 хвіліны зладзілі першы ўзровень. Так. Ёсць. Там унізе, па-моему, нічога няма, так? Так. Альбо там ёсць. Я памятаю, што самае важнае тут гэта лячэнне, якое ёсць. Просто яно, по-моему, вось тут вышэй. Или мне памяць правильно подказывае. Так, давай, чел. Толькі
У мяне такое адчуванне, што я нешта не тое раблю зараз на гэтым узроўні. Не ведаю чаму. Бо я жадаю дадатковае здароўе сабраць. А яно дзесьці па дарозе амаль знаходзіцца. Ау. Так, давайте вправо зараз сбегаем, потому что там, по-моему, просто здоровье. А, не, здоровье напереди есть. Ау, пошкодил себе ногу еще. Блин, только змарновал просто. Можно было ничего не робить, и было бы то же самое. Калісьці казкі слухалі і дарослыя, але так, тады да дзяцей адносілі як да маленькіх дарослых. Ну так, па сутнасці, тыпу, гэта розніца была невялікая. Тыпу, там, тыпу, няма занадта маленькага ўзросту. Ёсць проста дарослыя, які яшчэ не вырас. Ну так, ён, тыпу, больш тупаваты, там менш штук можа зрабіць. А астатнім пасраць. Ну, тыпу, можна, яму можна ўсё. Тое ж самае, што можна даросламу. Так. Па падліках ад гэтага злодзея памерла ўжо 2 прынцэсы. Мы ведам даследаванне і падзеемся на лепшае, што ніводнай прынцэсы больш не загіне. Ну, тут нічога абяцаць не магу, чат. Прынцэсы яны такія. Скончваюцца вельмі хутка. За гадзінку. Наконт сумненнай штуку ў Бібліі мне цікава. Ну, цікавая тэма. Цікавая тэма. Тыпу, калі для сучаснікаў ёсць нейкія сумнеўныя пункты, гэта цікавая тэма. Таму што звычайна ж это ўсё пішацца зноў жа, а тады не было там фокус-групы, не было даследавання, што падабаецца, што не падабаецца. Напісалі, тыпу, якусь, па тыпу, мне падаецца, так будзе зашыбісь. І ўсё. А далей ужо як атрымаецца. А максимум, типу, некалькі чалавек правярае, яны паміж сабой размаўляюць і выпраўляюць нешта, так? Любыя штукі, якія былі напісаны ў той час, яны у большасці сваёй просто літаральна як аўтар падумаў, што будзе круто. Так, абедных абедных забітых ахоўнікаў, хто проста ахоўваў палац, ожидаючых скрэслення, ніхто і не лічыць. Ну, каму яны патрэбныя, правильно? Хто гэтых ахоўнікаў лічыць будзе? Вось прынцэсы, гэта важна. Джафар сваю ўладу атрымае толькі калі на прынцэсе ажэніцца, а не на ахоўніке. Правильно? Хаця, з іншага боку, так-то нават калі ён ажэніцца на ахоўніке, не, ладно, давайте не развіваць гэту тэму. Так. Давай, тупай. Ау. 53 хвіліны. Мы зараз за 7 хвілін на 3-м узроўні і нават робім яго, ведаем яго. Па сутнасці, я магу зараз даволі хутенька дабрацца да 5-го ўзроўня. Праблема ў даследаванні, то бок, па сутнасці, вельмі шмат часу заходзіць на тое, каб даследаваць узровень. Таму што ты не ведаеш, куды ісці і што рабіць. А потым ужо трошкі прасцей. Уху-ху-ху-ху. Як ж добра, што я shift заціснуў. Ау.
Упс. Нешта пайшло не так. 52 хвіліны засталося. Нагадываю, чат, заўтра у нас касмічныя рэйнджеры другія. Мы ўсё яшчэ не вызначыліся, на якой мове мы будзем гуляць, таму я не ведаю. Я паспрабую на ангельскай. Мне цікава, як яна будзе выглядаць на ангельскай, з-за таго, што гэта правіла пакінулі за мною, але ну я бы з таго, што тут канфліктная як бы хрень, я бы пакінуў на тых, хто галасаваў. Вось. Я паспрабую на ангельскай, паглядзім, што я не ўпэўнены. Таму што там можа быць вельмі дрэнна напісаны тэкст на ангельскай. Гэта тое, што назіраў у гэтым самым у роук-трейдеры, і ў роук-трейдеры, я думаю, яны яшчэ намагаліся, ну то і распрацоўшчыкі-то розныя, а вось типу агулам, я думаю, гэта як гэта так патлумачыць, карацей. Я думаю, я не думаю, я ўжо нічога не думаю. Монабеларускай праз накладкі OBS. Ой, мне няма часу гэта наладжваць. Я разумею, пра што ты. Ёсць там з'явілася оверлей нейкі, які аўтаматам перакладае на беларускую. І можна, тыпу, паспрабаваць з аўтаматычным перакладам. Проста пытанне это не ў гэтым. Ёма. Там, ну, па-першае, я гэта наладзіць не паспею. Проста не будзе часу. Таму што сёння ў мяне ўвесь дзень да самага сна распісаны. Мне няма моманту, калі я магу наладамі займацца. Нават калі касмічныя рэйнджеры, у мяне ёсць паўгадзінкі, калі я магу наладамі пазаймацца для касмічных рэйнджераў. І гэта налады ў сэнсе таго, каб запусціць стрым. То бок, калі яна не будзе тэхнічна неяк працаваць, у мяне ёсць паўгадзінкі, не працуе, канец. Ну, то бок мы адкладваем іх на потым. Вось і ўсё. Я, можа, возьму тады, што ў нас там на другім месцы зараз. Я не ведаю, што ў нас зараз на другім месцы. Ну, зараз ужо на першым. О, не. Не та анимация. Ты думаешь, что российцы не умеют английскую? И у роук-трейдеры я могу сказать, что не умеют. Ну, типу, роук-трейдеры я бы чакаў даволі добра напісаны ангельскі тэкст, але тэкст выглядае графаманія. І бачна, як сказы пабудаваны. Яны пабудаваны не англамоўным чалавекам. Тыбок, ну, гэта заўважна. Я нават бачу канструкцыі, якія хутчэй за ўсё на расійскай гучаць нармальна, а на ангельскай гучаць як хрень нейкая. Так што я магу дакладна сказаць, што ну не ўмеюць. І гэта зараз, тыпу. А касмічныя рэйнджеры выйшлі даўно, і я не ведаю ніводнага чалавека, які ведае пра касмічныя рэйнджеры, ну тыпу, не з СНГ рэгіёна. Я просто не ведаю такіх людзей. Нокс жа. Дык Нокс гэта самае, там закрылася ўжо платформа гэтая. Нокс жа мае таксама тэхнічную праблему. І ў мяне, я кажу, мне наладаў паўгадзінкі ёсць. Па часе. На 112 оперейтор отправляецца 5000. Дзякую вялікі. Let me speak from my fart. Не-не-не, гэта іншае. То бок ёсць, скажем так, просто стыль тэкста. Гэта, ну, заўважна. Гэта заўважна. Ёсць складаны літаратурны тыпу ангельскі, ёсць дзіцячы ангельскі. Ну, то бок гэта тое ж самае, вы просто не заўважаеце, але вы ведаеце, што за чалавек піша тэкст. Тыпу, вось на любой мове, калі вы, на любой мове, калі вы бачыце тэкст, вы разумееце, што які кантэкст альбо настрой спрабуюць вам стварыць. Залежыць ад карыстання слоў, аб тым, які парадак. Яно стварае настрой. Ну, па сутнасці стылі, як напісана, ён стварае настрой таго, што будзе адбывацца. Вось, і ў роук-трейдера ёсць трошкі праблема на ангельскай. Я не ведаю, як на расійскай, але сказы выглядаюць так, быццам бы яны былі перакладзены, ну, ось, тыпу, з расійскай проста, як ёсць. Бачна, што не носьбітам, скажем так. Да што ж такое? Ёсць савецкі ангельскі. Не-не-не, ну вось гэта там не то не настолькі дрэнна, але ну слаба. Вось просто тыпу калі вы чытаеце, калі вы адкрываеце казку і вы чытаеце казку, вы ведаеце, што вы чытаеце казку, нават калі у вас ну
няма ніякага іншага кантэкста, і сказ нічога не расказвае, нічога казкавага. Вы ведаеце, пра што я зараз кажу? Ну, я ўпэўнены, што вы ведаеце, пра што я кажу. Калі не, возьмеце, адчыніце казку і возьмеце любы сказ без кантэкста, які не выдае, што гэта казка. І вы разумееце, як ён пабудаваны, вы разумееце, што гэта зараз расказваецца казка, таму што яна стварае настрой. Вось. Вось. У рэктрейдеры, на мой погляд, не выцягнулі. Ну, типу, альбо ён такі тэкст і ў арыгінале, я не ведаю, альбо ён просто, ну, перакладзены занадта, скажем так, каб стварыць пафас у ангельскай, то патрэбна выкарыстоўваць іншыя словы, альбо іншыя па-іншаму будаваць сказы, калі хочацца. Таму што там просто перадача інфармацыі, па сутнасці. Пры гэтым інфармацыя не перадаецца ніякай. Вось гэта больш за ўсё раздражняе. Табе быццам бы расказваюць... Да што ж такое? Вам быццам бы расказваюць інфармацыю, але інфармацыі новая ніякай не даюць. Нудна. Вось, просто нудна. Ну, як бы я... Той момант, калі я не вытрымаў, я рэдка такое мне бывае, але я не... мне складана ўжо было, я па дыяганале вельмі хутка пачаў чытаць сказы. Ну, гэта слаба. Я, дарэчы, дагэтуль думаў, ну, наконт рук-трейдера, яшчэ одна там штука ў капілачку. Я думаў, што студыя, якая там, ну, рук-трейдер робіць, Pathfinder, там яшчэ плюс-мінус адэкваты, бо ёсць студыя вельмі там неадэкватная, скажем так. Вось, я думаў, што ладно, з гэтымі нічога такога я дзесьці зашкварнага не знайшоў. Вось, падаецца, ўсё нармальна, ну, потым знайшоў. Як вызначылася, насамрэч, капец зашкварная студыя. Да, ё-маё. Вось такая вось справа. Так што тут такое. Таму касмічныя рэйнджеры гэта пакуль апошнія, мы на замарозцы з расійскімі гульнямі, новых не дадаем просто. Таму што гэта ператвараецца, ну, мне патрэбна разбірацца больш, чым, блін, з наладамі іншых гулень. А вот калі падаецца, што ўсё ў парадку. Вось такая вось херня. Так што не, больш так не робім просто. Да і што ж такое-то? Я грала ў арыгінале, ён перагружаны, але нейкім негатыўных эмоцый ні я, ні іншыя стрымеры не адчула, наадварот, вайбова. Яно, ну, тыпу, нудна просто напісаны тэкст. На ангельскай гэта нудны тэкст, яго не цікава чытаць. То бок ты, як бы, ну, просто яго можна скіпаць. Ну, тыпу, яго хочацца скіпнуць на ангельскай. І гэта яшчэ на фоне умоўнага дыска Элізіума, калі не толькі змест цікавы, а яшчэ як ён напісаны на ангельскай, дыск Элізіум напісаны на ангельскай вельмі цікава, пры гэтым вельмі складана. Складаны ангельскі там, ну, калі што. Да што ж такое? Я зараз не магу дабрацца да платформы, 45 хвілін засталося. Вось, і як бы праблема хутчэй таго, што няма пісьменнага, ну, гэта досведа пісьменніка, ведаеце, вельмі рэкамендуецца, каб, ну, гэта бізнес-рэкамендацыі там 2015-16 года, калі вы робіце, тыпу, сабе студыю і робіце артыкул у нейкую газету, альбо штосьці, калі вы спрабуеце на заходні рынок сысці, куды-небудзь там, ну, то бок прасоўваць промо-матэрыялы. Вельмі важна, каб артыкулы нават, тое, што падаецца вам, ну, я сам магу напісаць, у мяне вельмі добры ангельскі, там, C1, вы ўсё, раюць ўсё роўна наймаць пісьменніка, які носьбіт. Зараз чат, паспеем. І не скокнулась. Просто не скокнулась. Раюць, карацей, гэта самае. Раюць усё роўна наймаць чэла, якога ёсць досвед напісання артыкулаў, таму што калі вы напішаце самастойна, вы хутчэй напішаце яго сумна. Я тады не зразумеў, я здзівіўся такому факту. Тыпу, калі ў цябе высокі ўзровень ангельскай, то гэта, тыпу, якая розніца? Ты просто расказваеш то, што расказваеш, яно павінна быць нармальна, ну ты ж цікавыя штукі расказваеш. А справа ў тым, што як ты пішаш, як ты робіш цікавым штосьці. Это дадатковы досвед, які патрэбна трэніраваць у кожнай мове па-свойму. Бежим.
Давай, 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 давай. Залічила. Ёсть, чат. Нарешті. Уф. Так, зараз шкелет буде, не забыться. Есть платформа. Залезьте наверх. Гэта ўзровень даволі душны атрымаўся нейкі. 43 хвіліны. То, па сутнасці мы за 7 хвілін дабраліся там нават менш да трэцяга ўзроўню. І 10 хвілін на трэцім узроўні правялі. А па сутнасці у мяне павінна быць 4 хвіліны на ўзровень. Ну-ка, паспець усё. Перед мяне заб'е. Блин, складаны шкелет, праз яго прасцей пераскочыць, але я не пераскочу, мне не трымалася тады. Фрэшка моецца. Складана, складана. Я на кожнай мове сумна размаўляю. Дарэчы, ангельская самая жывая. Мне падаецца, што гэта ад чалавека залежыць моцна яшчэ. Ну, гэта, зноў жа, тыпу, жывая. Я думаю, тут хутчэй пра тое, якія словы, тыпу, якія словы выкарыстоўваюцца, як цікавыя там і абароты выкарыстаць, як, ну, бо, тыпу, як зацікавіць, як можна зацікавіць чалавека, таму што ёсць такія словы, якія, тыпу, ну, гэта складана, гэта прям такі высокі ўзровень, што нават калі у вас там C1, C2 якія, то не абавязкова вы добры пісьменнік, разумееце? Вось, гэта абсалютна не звязаныя рэчы. І тут праблема пераклада, то бок па сутнасці, чаму часта робіцца, нават калі у вас асноўная мова, напрыклад, іншая, прыклад Ведьмар, так? Чаму Ведьмар у першую чаргу на ангельскую рабіўся? Таму што яна рабілася на заходні рынок. Прасцей, калі твоя большая частка твоей аўдыторыі будзе англамоўная, табе лепей наняць людзей, якія будуць пісаць тэксты на ангельскай. Блин. Оп, шкелет упаў. Атрымалася. Зараз мы самі ўніз лезем. Што за лухта? Шкелет, ты можаш? Не, калі ласка. Блин. Гэтага шкелета патрэбна пераскокваць там, таму што гэта жэсць інакш. Я зараз падумаў, што большы ідыятызм, чым намагацца закалоць шкелета, гэта хіба што спрабаваць яго задушыць. Прыкладна так. Правільная перамога над шкелетам гэта яго пераскачыць. Проста я фейлю гэта ўжо трэці раз. Ладно, другі раз. Усё роўна я фейлю. Салодкая котька. Паглядзіце на гэтую фрэю. Там нешта брат тусіць. Яна увагу сваю звярнула туды. Гладзіць котьку, так, дзякуй вялікі за біцы. Дзякуй вялікі. Гладзіць котьку. Так, зараз скок. Оп. Оп. І вось так ён абыходзіцца. Гэта самы нармальны спосаб, на мой погляд.
Готово. Вибралися. Давай на вихід. Той момент. Я кажу, яно складане, яно значно складаніше, чим може подаватися. Яно подається складано, але насамрэч усё складаніше яшчэ, чим больш, чим подається. Принцесса такая, задёбал, где тебя носить? А я таки 4-й уровень. Так, не-не-не, я зараз калі правильно памятаю, то праз верх там карысней праходзіць. Оп. А, в прынцыпе, можна было ўніз і не злазіць пасля гэтага. Фрэя? Не, Фрэя полька. Яна з Польшчы. Не каты польскія, палякі. Польская габрэйка? Не думаю. Мы там уратавалі, пакуль мы ўратавалі толькі нашу свядомасць і мінус 2 прынцэсы. Выбачаюся, несвядомасць, хацеў сказаць, цнатлівасць мы сваю уратавалі, вось што мы уратавалі, не тое слово. Ау! Упс. Располовинила. 2 прынца. Замест аднаго 2. Стала. Якія жорсткія, а вы бачылі? Короче, гэтую хлебарэзку прайшоў. Так, не туды бягу. Там уніз патрэбна. На Эбі адправляецца 10 000, дзякуй вялікі. Так, ты чел? Давай. Ляснуть. Ляснуть. Оп. Оп, ляснули. А попить? Ай, халера з ім. Там не той, каб яно того варта. Просто на ўсе гэтай анімацыі нармальна так час заходзіць. Дарэчы, я, па-моему, папярэдні раз адразу направо пабег. Так, можна забіць просто на яго. Можна не біцца з ім і просто сысці? Ладно, прыйдзецца біцца ўжо, раз пайшоў. Давай, чел. Ну давай.
атрымалася. І прынц вырашыў, што я проста ўпаду ў гэтым моманце. Так. Сапраўды алкагалізм збег. Так я яшчэ алкагалізм не сустрэў. Ён зараз яшчэ павінен быць унутры нас. Зараз да алкагалізму дабяромся, чат. Не хвалюйцеся. У люстэрка паглядзім. Там пабачым характэрны выраз. Ёсць. Здароўе 0 амаль засталося апошняе. Ось зараз піць будзем, бо гэта жэсць. Калі там яшчэ вораг будзе, то мы дакладна склеімся. Так. Вось зараз нам патрэбна платформа. І можна адразу назад ісці да люстэрка. Вось, дарэчы, так. Мы чуем, як адкрываюцца дзверы, якія дзесьці там адчыніліся дзверы, якія павінны вывесці нас з узроўня, правильно? А зараз будзе люстэрка, так? Люстэрка. Оп. Выглядзіце, а? Спрацавала з першага разу. Будзем піць, таму што распусты не прадбачыцца. Ну якая распуста, калі прынц 5 ўзровень, так? Засталося 33 хвіліны. Нам яшчэ наперадзе колькі? 8 узроўняў? Я ж не паспею, я нават калі... Я разумею, што зараз, што калі нават ведаеш, што рабіць, то можаш не паспяваць. То бок спачатку ты, па сутнасці, вучышся проста праходзіць узроўні, хоць як. І калі ўжо вывучыў узроўні, каб выконваць іх больш ідэальна. Ці бачыў я ролик Dirt League пра лекі. Там, ну, іх некалькі такіх. Гэта часам не пра ежу, пра логіку ежы канкрэтна. Таму што там ты пчэла адкідваюць ад яго лячэння банчку з здароўем, і ён пачынае есці розную хрень, батончыкі. Для рацень. Выпівае ее. Ну, блин, на перегонки. Я просто надто поздно скокнуў у люстэрка, ногой зачапіў раму. Ну, можа быць. Я ты спрабаваў, не спрацавала, і я такі, ну, значыць, гэта не працуе. Спрабуем іншыя штукі. Бывае такое. Да, блин. Мне падаецца, на парыраванні прасцей за ўсё забіваць іх зараз. Ну, я вучуся пакрыху. Дарэчы, там зверху ж нешта патрэбна націснуць, правильно? Я не ўпэўнены, што прям патрэбна, але выглядае так, што патрэбна. Гэта цень можна пазбегнуць, калі платформу не крануць. То бок я магу забраць гэтае лячэнне, так? Паляпшалку гэтую. Вітаю з падарамі. Вітанчкі, вітанчкі. Там, дзе ён шпрыц здароўя на ўнітазе знайшоў. Гэта. Окей, я зразумеў. Так. Уніз мне нельга зараз, так? Мне нельга ўніз. Там тое лячэнне проста пастка само па сабе. То яно ёсць, але яно не такое добрае, як хацелася б.
Да блін. Ау, блін, запароў. Эх. Гэты цень можна так, гэта я чытаў. Я пасля гэтага відэа на рандомныя шклянкі лячэння па вуглах глядзець не магу, як раней. Ну, галоўнае, каб ты ў рэальным жыцці не пачаў розныя шпрыцы здароўя сабе ўтыркаць. Гэта не патрэбна. Так. Ёсць. Мгм. Кажаце, што можна пазбегнуць яго, так? А як яго пазбегнуць там? Там жа лухта нейкая атрымліваецца. Типу, вось асцярожніка падысці? А, тую платформу не зачапіць. Типу, першую платформу не зачапіць. Я думаў, другую не патрэбна. А, і потым абысці, я зразумеў. Усё, я зразумеў, як яе забраць. То бок мне можна прапусціць першую, і там другую абавязкова трэба крануць. Ну ладно. Бывае, чэл. Ён там упаў, і я зараз не ведаю, што з імі рабіць. Я думаю, яго проста праскокнуў наступны раз. Ён то ўсё роўна на платформе стаіць, на якую мне патрэбна. Так, парыраванне. О, блін. Мы тут рэальна баі на мячах робім. Ачмурыць. Давай, оп. Атрымалася, вы паглядзіце. Так, баначка з лячэннем, гэта карысна. Сходзім за ёй. Таму што халера яго ведае, што нас чакае наперадзе, я не памятаю ўжо. Гэта у нас 27 хвілін, і гэта у нас 4-й ўзровень, так? Не, пачакайце-ка, гэта 5-й. Гэта той ўзровень, які я не прайшоў, так? Альбо я прайшоў 5-й. Так. Ёсць. Складана, блін. Я на гэтым чэле помер, я памятаю. Ёсць. Яго мы перамаглі. І ўніз можна тут праверыць. Сходзім уніз. О, тут нешта ёсць. Ага, гэта можна было абысці, вось упасць і карацей абысці тады, калі не запароць паркур унізе.
Зразумеў. Больш пытанняў няма. Сыходзім адсюль. Так. А зараз з-за таго, што мы перамаглі двух чэлаў, мы можам спакойненька націснуць на гэта. І на выхад. Віншую, 25 хвілін засталося. Хутчэй за ўсё так. Гледзячы на час, мы дакладна робім гэта і, ну, карацей, 25 гэтай хвілін і пасля гэтага скончваем. Таму што, мы нават гэта будзе даволі позна. Ладно. Просто тады перапынкаў не робім. Віншую, новы ўзровень. Прынцэса рэальная такая, колькі можна яго чакаць-то? Ці ён там? А я такі, у мяне канец стрыма, нічога не ведаю. Мне ўжо так-то час было бы скончваць. Новы ўзровень. Даследуем. Так, гэта адкрываю туды. Тут не зразумела, што. Там не бачна, чтобы можна было штосьці зрабіць. Добра, пашлі направо просто. Бо тэарэтычна я мог бы мець уже зараз 6 здароўя. Уху! Якая цікавая штука. А давайте заб'емся. Я не ведаю. Не пытайце. Я просто. Абагнаў малантка, віншую. Але па часу ты прыкладна вы прыкладна аднолькава ішлі. Угу. Ну, прынцэса можа пачакаць. Усё нормально. Так. Оп. Осторожненько. А молоток як далеко за... Пачакай. Молоток не прайшоў 5-й ўзровень, так? А гэта хто? Некі тоўстенькі ахоўнік. Тут прям складаная бойка. Ён можа парыраваць на парыраванне. Вось гэта ён можа рабіць. Жорсткі, канешне, чел. Упс. Так лепей не рабіць. Ту-ду-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Да блин, які ж ён жорсткі. Самае жорсткае ў яго гэта тое, што ён на парыраванні робіць яшчэ удар. Вось гэта. Гэта прям жесть. Я нават не ведаю, што мне з гэтым рабіць-то. Ну, то бок, там па сутнасці я не магу парыраваць яшчэ, то бок мы не можам такія тык-тык-тык-тык-тык зрабіць. Жорсткі чел. 22 хвіліны засталося. Так. Вы гэтага не бачылі? Цікава, чаму злева ёсць, ну, наадварот, справа ёсць праход. Такое адчуванне, што ёсць, тыпу, альтэрнатыўны праход нейкі. Упс. А давайте, ведаеце што? Давайте перед гэтым чэлам правалімся ўніз. Ну, тыпу, здаравенным чэлам. Упс, не атрымалася. А прабегчы як шкелета? Шкелета атрымалася прабегчы толькі таму, што я быў на больш высокай платформе, і я пераскочыў пра шкелета. Тады вы можете скакаць. Калі вы пераходзіце ў бойку, тая ж кнопка, якая адказвае за скок, яна пераўтвараецца ў кнопку атакі.
Таму гэта не працуе проста. У мяне проста няма магчымасці, ну, рабіць, што пажадаю ў гэты момант. Так. А давайте вось реально, я просто упаду. Не, я абавязан там зрабіць гэта. Слухайце, а чаму права? Мне гэта спакой не дае. Чаму права, чаму яно існуе? Упс. Калі б гэтага можна было бы скіпнуць, я бы яго скіпнуў. Але гэты чел не скіпаецца. Не, нічога такога тут зачапіцца няма. Ладно, я паспрабаваў. Па выглядзе гэта, ну, варыянтаў няма. Тут патрэбна ўсё ж такі з тым чалам змагацца і перамагчы яго. Так, не атрымалася. Да што ж ты будзеш рабіць? Опа, выглядзіце, перамог. Яшчэ можна 20 хвілінаў скокаць з абрыва справа. А гэта мае сэнс? Новыя дзверы нейкія. Што гэта? Чаму яны такія дзіўныя? Нейкія дзіўныя дзверы. Добра. Ах ты ж пачвара. Куды я гэта ўпаў? Вы бачылі гэтую цень? На Total War Empire адправляецца 1000, дзякуй вялікі. Толькі не кажыце мне, што ён мне зараз на ўзровень назад адправіў. Тут пачынаецца хардкор. У сэнсе, што далей будзе складаней? Ну, у сэнсе, што я прайшоў па нейкаму не таму маршруту, альбо гэта частка таго, як яно павінна быць? Сёмы ўзровень? Гэта сёмы ўзровень? Я прайшоў 6-й, тыпу? Вау. А што мне рабіць тут? На Хітмана адпраўляецца 1000. На потым, як Нокс пройдзем. А Хітмана першага, Хітман Silent Assassin, якая Хітмана альбо сучаснага Хітмана? Ён проста сучасна называецца Хітман. Так, мне падаецца, вось тут можна заскочыць. Калі можна, то ў мяне не атрымліваецца. Так. Шкілет, так. Не будзе шкілета? Я не разумею. Першы. Самы першы, класічны, так? Зразумеў. Тут неяк складана чат. Я зараз не разумею, што павінен рабіць. Ага, выхад з узроўня ўнізе. Я праверыць упаў. Там злева ёсць платформа нейкая, я бачу. Ага, мы ведаем, што гэта адчыняе... Слухайце, 7-й ўзровень круто, конечно. Оп.
Але насамрэч, які больш падабаецца, ці які ў свой час не гуляў. Не гуляў, я, па-мойму, не гуляў першы і другі. Па-мойму, я не гуляў, я, па-мойму, на ютубе іх праходзіў. Мне падаецца, я ўзгадаў, чаму нават. Я трапіў да іх толькі тады, калі яны ўжо ў мяне не запускаліся на кампе. То бок, ну, тыпу, праблемы тэхнічныя былі. Забыўся. Цудоўны пачатак узроўню. Так. А што мне тады рабіць? Тут жа ўніз, ну, нічога не будзе. Ой, пашкодзіў ногу. Не нагу, а ногу. Я не разумею. Агучка? Што агучка? Вось гэтай гукі? Ау, вось гэта вось. Так. А што тады рабіць-то? 15 хвілін засталося, чат. Зверху там нешта... А ты не будзеш па... Окей. Дагрукаўся. Ну, як мінімум, я знайшоў месца, куды ісці. Тады пасля Ноксу якраз, каб не руйнаваць традыцыю спачатку некалькі стрымаў намагацца гульню наладзіць, каб яна працавала. Я зразумеў. Блін. Цудоўны пачатак узроўня. Я зразумеў, там нельга так рабіць, як я зараз зрабіў. Оп, я паспеў ухіліцца. Па сутнасці, дагэтуль было проста навучанне. Я зараз навучанне прайшоў, такое адчуванне. Тыпу, мяне навучылі ўсім прыёмам, паехалі далей. Там, карацей, платформа, якую я раняю, там мне нельга раняць, інакш націскаю на кнопку і закрываю праход далей. То бок я зараз узровень сабе засуфлочыў, хутчэй за ўсё. То бок гэта ўжо бессэнсоўна. Блін. На гвинт отправляется 1000, дякую велике. Нешта накшталт таго. Дыш. Люб. Мне заўсёды было цікава, што адбудзецца, калі іх запіхаць у пастку. Ну вось, даведаўся. Так, вось тут нельга. Бачыце, вось там платформа. Яе трэба пераскочыць. Не актывавалася цудоўна. Оп, не трапілі. Не, паркур кайфовы, яны як бы кайфовы, яго адзіная праблема незручнасць кіравання, скажем так.
І ён на MS-DOS мяне тармазіў, то бок вось гэтае фехтаванне, якое зараз раблю, проста фізічна немагчыма было зрабіць. У мяне проста комп не цягнуў гэта. Оу. Так, пачакайце-ка. Так, там лячэнне, якое мне не патрэбна зараз, добра. Кнопка якая. Магчыма, патрэбна, магчыма, не патрэбна. О, я не заўважыў шыпы. Так. Колькі часу? 12 хвілін засталося часу. Час, хацеў сказаць чат. Гэта, справа ў тым, што пасля гэтых 12 хвілін гэта будзе фейл. Я не думаю, што я прыйду гульню зараз. Але мы на гэтым будзем скончваць, таму што ўжо прям затрымаемся яшчэ. Не выбілася там? Оп, паспелі. Там яшчэ з которым мусіць быць праблемы, можаш іх папрасоўваць. Ну так. Я думаю, што любая старая там гульня, яна патэнцыйна можа мець шмат праблем. Гэтага самага прынца Персіі вельмі ратуе тое, што гэта па сутнасці open-source-ная версія, то бок гэта не класічная прынц Персіі, гэта фанацкая, як бы, як это? Reverse engineering прынца Персіі. Таму ён спакойна запускаецца, абсалютна без праблемаў, можна спакойна гуляць. Чатка знікла. Который таксама файненькі, але я бачу па іх стрымы, то бок яны больш-менш нармальна гуляюцца. Ну, глядзі, ты ж ніколі не ведаеш, колькі часу стрымер згубіў на тое, каб яго запусціць. Можа быць, ушлі, ну, нармальна так часу сышло на гэта. Так. Вось так патрэбна. Нормально. Ага, а там шипы. Зразумеў. Жорсткая пачатак узроўня просто. Ты падаеш на сваю смерць. Захопліваць складана. Так, то бок, ну, глядзіце, часта праблема, типу, калі вы можете нармальна запусціць гульню, то гэта не значыць, што стрымер можа нармальна і пастрыміць. То бок, у гульні могуць быць праблемы з захопам. Вось. Ёсць такая праблема тэхнічная. А бывае такое, што калі з Xenox, калі гульня запускаецца ўжо нармальна, ну, захоп не працуе. Бывае яшчэ варыянт экзотыкай, калі гульня не запускаецца. І ты павінен вырашыць дзве праблемы, то у цябе праблемы двух узроўняў. Як запусціць і як запусціць так, каб яе яшчэ можна было захапіць. Таму што час ад часу яна можа запускацца адным спосабам, але я выжыў. Час ад часу яна можа захапіцца, дакладней, яна можа нармальна запускацца, але толькі ў адным варыянце, у якім захоп не працуе. Арыгінал таксама ёсць у зыходніках на асэмблер, не памятаю на якую платформу. Пытанне, каб яно захоплівалася. То бок яна можа нармальна гуляцца, але гэтая версія ўвогуле, я, каб вы разумелі, чат, я не меў часу нармальна учора падрыхтаваць сённяшні стрым. І праблема ў тым, што была, тыпу, альбо гульня сёння з раніцы добра запускаецца, альбо мы гуляем у Hollow Knight, ну нешта такое. Вось. Але ўсё ў парадку, як вы бачыце. Я літаральна там 10 хвілін на тое, каб усё падрыхтаваць было. Так, гэта можна яшчэ. Вось гэта праскоквае, нормально. Это зачыняе.
Это адчыняе 10 дзверы, толькі я не ведаю, на якім узроўні. Так. Так, а куды я іду зараз? Я не бачу ніякіх шипоў альбо неправільных платформ наперадзе. Ідзем далей. Цікава. Я дакладна не напісе на Apple 2. А, ну, я зразумеў пра што то. Так, я не пра тое падумаў. Арыгінал так, ён рэальна на... О, гэта зачыняе штуку. Ладно. Блін, я касякнуў тады. Там можна было сабе гэта... Давай, чел. Мінус чел. А! Цудоўна. 7 хвілін засталося, чат. Є же версія на прыстаўкі? Так, так. Гэта версія, яна адпавядае версіі для ПК на той момант. Ну, на 91-го году, нешта такое. То бок, не гледзячы на то, што катэгорыя паказвае, што гэта прынц версія 89-го году, насамрэч гэта версія 91-го, па-мойму. Давай, падай. Ці перамагаю я не вельмі пакуль. Але мы на 7-м узроўні, можна мяне павіншаваць. Я змагаюся тут з тым, што магу. Даволі складаны ўзровень. Але па сутнасці палову гульні мы прайшлі. На доследчылася лепшая версія. Ну, вось яна па сутнасці і ёсць. Таму што гэта яна і выходзіла. Так. А што ўнізе тады атрымліваецца? Ай! Ай-яй-яй-яй! Не разгарнуўся. Добра. Да што ж такое? Да блин. Цудоўна пачатку узроўня. Зелку тут уже ўзяў. Вось гэтую справа знізу? Не, я не ўзяў. Я не ведаю, як яе ўзяць. Я да не дабіраўся. Я так разумею, што мне патрэбна спусціцца там, прайсці ўправа да канца і спусціцца на адзін узровень ніжэй. Я проста спускаўся на 2, каб праверыць. Мне стала цікава, што на 2 ўзроўні ніжэй будзе. Ау. По голове ляснуло. Але перажылі хаця бы. 4 хвіліны чат засталося. Да блин. Мне падаецца, не прайду я гэты ўзровень за 4 хвіліны. Нейкі ён складаны. А што тая зёлка робіць? Давайте здоровье себе возьмем. Я просто яго звычайна не беру, таму што навошта? Калі большасць таго, што нас забівае, гэта ваншоты. Якая розніца, правильно?
Вось, дарэчы, наверх няма ніякіх скокаў. Блін. Так. Нормально. А тут я, дарэчы, магу далёка так скокнуць, мне цікава. Там проста тэарэтычна я магу даскокнуць. Але тут больш, чым 4, тут 5 неяк. Не, хутчэй за ўсё не даскочу. О, блін. А, мне нельга там тупіць увогуле. Я просто разважаў занадта доўга. Дай магчымасці левітаваць, скокнуць уніз без пашкоджання. А, то бок там, па сутнасці, можна ўзяць ды ўзровень прайсці, то бок гэта, па сутнасці, хуткі спосаб ўзровень ды ляснуць. Так падаецца. Ау. Для гэтага я першую платформу і не кранаю, атрымліваецца, так? То бок першая платформа, яна, якую я сябе софтлочу, яна не софтлочыць узровень, але яна закрывае шлях да зёлкі. Три хвилины засталось, чат. 2. Так, осторожно. Давай. Блин, по голове отрымаю. Так, отрымали по голове. Так, ай. Ляснуть. Ну, кайфы же. Бачите, майстер мяча на працы. Так. 60 секунд засталося. Зараз спідранім да зёлкі. Зёлка наша ўсё. Я нават не ведаю, як да яе бегчы там, але разбяромся зараз. Ага, і ўсё, і гэта закрывае нам праход, так? Нейкая з іх ламае поўнасцю магчымасць прайсці далей. Зразумеў, то бок патрэбна вывучыць гэтую штуку, каб праходзіць праз зёлку. Прям там складана. Але гэта тыпу карацей, так? Оу, упс. Не тая анімацыя і ўсё. Чат, 10 секунд падзенняў. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Апошні раз не приземліўся нават. Ну добра. Гэта было файна. Мне спадабалася. Было весело. Файная гульня. Я не здзіўлены, што яна была папулярная і крутая, і там, што яна нават да мяне дабралася на, блін, чорна-белым мэздосаўскім кампе. Прям кайфовенькая, так. На гэтым мне трэба скончыць чат, я засядзіўся тут. Працяг чакаецца? Ну, калі вы нагаласуеце, тады будзе працяг. А так мы дабраліся да 7 ўзроўня. Віншую. Вось. Я пайду зараз, трэба прям бегчы. Там у чат я зараз у вас хуценька перадаю. Я гляджу зараз. О, нешта даволі шмат. Так. Я бачу, ну як шмат, ёсць Момоко Кэт. Ён зараз праграмуе нешта. Я не думаю, што гэта прям цікава будзе. Тест стрым. Ну там яшчэ ўвогуле тэстую стрымы, таму што даўно не стрыміў. І бачу Шаграэля. Давайте да Шаграэля, ён нешта, што ён зараз робіць? Праглядны стрым. Ён перакладам займаецца, зразумеў. Добра, давайте да Шаграэля паляцім. Я вас перадаю, сам бягу працаваць, бо часу няма.
О, Курысу дзень народзінаў мае, але я ж не бачу яе онлайн зараз. А, не, пачакайце-ка, я яе не заўважыў. Так, дакладна, Курысу ёсць у Hytale. Давайте да Курысу. Абавязкова да Курысу ляцім, яна зараз гуляе. Вось, ляцім да яе. З вами пабачымся заўтра на касмічных рэйнджерах. Паспрабуем яе на ангельскай, паглядзім, як гэта пойдзе. Вось, а потым у панядзелак у нас будзе шлях болю ў Hollow Knight. Лацім да Курысу. Віншуем яе з днём народзінаў. Чат, падрыхтуйце вашы дзённанародзінавыя карцей віншаванні. Падрыхтавалі? Рыхтуемся, адпраўляемся.